Прывітанне ўсім аматарам і аматаркам постаналітыкі. Сёння мы вітаем вас на постаналітыкі турніра беларускамоўнага турніра люты фэст. І з гэтай нагоды у нас у нашай студыі беларускамоўныя постаналітыкі. Першы гэта Дмітрый Ярошчык з каманды Мэнік Пэнік. Manic Pixie Dream. Ну, Мэнік Піксі Дрім, что-то там. Другі наш постаналітык гэта Алексей Сібаненка з каманды Аватарка Абсенту. І трэці наш постаналітык гэта Егор Старавойтаў. Ён не студэнт. І так, пачынаем. Спачатку прапаную абмеркаваць склады нашых студэнцкіх каманд. Іх на турніры было 8. Вось што можаце сказаць, можа штосьці адметнае было? Ну что, тут, здаецца, самыя базавыя склады. Адзінае, што, здаецца, кветкі гралі першы дзень у 5. ну, у нас не базовый максимальный. Ага. У нас так. кшталт... да, может, да, реально. Вось. У нас атрымоўваецца з асноўнага складу было толькі 4 чалавекі, так. Усе астатнія легіянеры. Кшталт за першы дзень у нас легала Саша Клюева. Вось. А на другі дзень там вярнуліся школьнікі з Пінску. І мы ўзялі Антона Зубрыскага і Артёма. Вось. А чаму не дайшлі? А чаму не дайшлі людзі? Просто хтосьці не змог, когосьці планы былі. Так бывае. У нас просто такая прамежкавая каманда, паўкаманда, паўзборка. Вось. Мы просто часам, калі не атрымоўваецца збірацца, набіраем знаёмых легіянераў, якія просто ў гэтым годзе не гуляюць. Зразумела, сакрэты. Да, тут цікава, што у большасці каманд 8 чалавек у складзе было на гэтым турніры. Маглі б скінуцца. Реально маглі б скінуцца на одну нормальную каманду. Я правильно разумею, што люты фэст гэта не ўваходзіць цяпер у студэнцкі кубак Беларусі? Не ўваходзіць, тому што было нават не 9 каманд у выніку, а 8. Да, команда Карпа А хто з патэнцыйных то мог прыйсці не прайшоў? Гітарафлекс. Команда Паша Лабзо могла прийти, она приезжая час от часу. Слыша Стэт, Марксиане. Команда Марксиане. Карпа Карпентера могли б дойти все ж таки. Ось яны якраз 9-я команда. А як называется там, где Ксюша Козева и все ребята? АТТ, не? Это яны. Не, нет, это не яны. Ранее было без приколов. Что да, яны так и называются, да. Правильно, крутые. А я думала, что яны будут гулять, яны что-то казали. Ладно. Вот. Ну чё, турнір, да, на жаль, ужо ўсё менш студэнцкі, ўсё больш дарослы, ўсё менш студэнцкага ў ім. Я бы сказал, что он цалкам дарослы теперь. С вот залікам, там чемпионат Беларуси дарослые проводятся. А студентам, так, да, гуляйте. Реально, вот и піце. Але можна было загуляць хамсу і брыбрыв за 0 грошу. Ну ты дзякуй. Але за такую грошу браць. Не, ну ладно, нормальные пакеты. Ну, в принципе, я бы хотел бы отзначить, да, что по коштах менавіта турніра 100 рублёў студентам, мне здаецца, даволі добры кошт, ну, за то, каб пазваляць 90 пытанняў, плюс яшчэ і хамсу, і брэм без фальстартаў, і гульню ў словы. Ну, зразумела, што кнопкі трошку усейшаныя, але гэта даволі добры кошт, улічваючы яшчэ, што ну, з большасці за кошт дарослых, да, там 200 рублёў плацілі дарослыя, плюс яшчэ даплошвалі там хамсу і барбэф, да. Насамрэч не усечаныя, яны просто 8 команд ідэальна на 2 паўфінала і фінал. Ну, тому... так, ну, просто без фіналу, па сутнасці. Ну, да, тому... І я яшчэ хочу адзначыць, я ось так табліцы паглядзел, так у студэнтаў на табліцы больш крутыя. Быццам адмыслова пад аналітыку уводзілі там прозвішчы, хто там взял, хто там откнул. Ну вот по брейнрингу без фальстартов, может, там так и было. Реально, да, и по хамсе так само. Все было раскидано жестко. У дорослых нашмат больше простые таблицы, так что для студентов все лепше детям. Дякую, респект. Да, так само хотел бы отзначить то, что
гэта, напэўна, першы турнір, калі вось прям перад кожным перапынкам у цябе ёсць нейкі час. То бок няма вала, а ёсць антывол, дзесьці ў паўгадзіны там хвілін 15, просто стабільна, і гэта цікава насамрэч. З аднаго боку, да, маглі б там тады нечага больш зрабіць, ці там раней скончыць, але мне падаецца, лепш так нікуды не спяшацца, чым лятаць з валом. Вось. А гэта мы цалкам зараз арганізацыю абмяркоўваем, так? Я просто не разумею, на якой мы главе зараз. Да. Так? Да. Вы просто скажыце, калі будзе Да. пра арганізацыю. Арганізацыя. Гэта ён зараз. Я просто хацела знаць, што мне спадабаўся тэлеграм-канал. Як яго вялі, вось карцінкі, вы ж заўважылі, што там беларускія мастакі, па-першае, і ўсе зімнія карціны насамрэч. Вось, плюс-мінус пад люты фэст, лютым, аднолькавага вайба, ўсе такія беленькія, прыгожыя карцінкі, в цэлым даволі інфарматыўна, то есть з большага нічога асаблівага, а ў левой менавіта карцінкі зашыпілі, плюс я люблю Майя Данцика, там адну з лепшых карцін яго дадалі, вельмі парадавала. І яшчэ заўважыла цікавы момант, што белынскага біруля дадалі. Дарэчы, ведаеце гісторыю пра то, як белынскі біруля стаў беларускім мастаком? Як? Не. Вось, карацей, там просто мне яна пазабавіла, таму што даволі падобная на гісторыю пра люты фэст. Белынскі біруля, вось ведаеце, Шагал, і яго там лічыць, там беларускі мастак, да, Габрэй, наш, да, там, Віцебск, Старыпыра. Вось, белынскі біруля зусім не так. Гэта ж мастак, які там вядомы был яшчэ ў расійскай імперыі, удзельнік перадвижнікаў, і ўжо там на момант 50-х, 60-х, ён ж, па сутнасці, ўжо был класікам, і дзедам старым, пад 80, можа, было практычна. Вось, і дырэктарка музея, які зараз называецца Нацыянальны мастацкі музей, просто неяк з ім сустрэліся, перасекліся, і такая, а ты ж, Аладова яе прозвішча. Яна такая, так ты ж, слухай, ты ж беларус, белынецкі, пад белынічамі. Такія, і правда, да. А белынскі біруля дагэтуль, жыў в Піцеры, па сутнасці. Ён толькі нарадзіўся в Беларусі, ездзіў там туды-сюды, там маляваў гэтыя пейзажы, і у Кіеве ён працаваў, і ў Піцеру асноўным, і ўсе пейзажы гэтыя, і што там беларускага не зразумела. Вось, яму проста сказаў, ты ж беларус? Да, атрымліваецца, я беларус. Вось, і далі яму там хату, Белая Даша зараз называецца, на рацэ Лошыца ў Мінску. Он там пажыў, памаляваў парочку пейзажаў, і все, цяпер ён афіцыйны беларускі, і ён сам прыняў сваю такую новую ідэнтычнасць пад 70-80 гадоў. Так да чаго гэта я? З лютым фэстам тое ж сама было. Былі статгольні БДУ, да іх прыйшлі і сказалі, так ты ў лютым ж адбываешся. Такі, і правда. Значит, ты теперь лютый фест. Теперь я лютый фест. Реально. Дякую вялікі за постаналітыку жыцця беларускага біруля. І цяпер мы пачнем з постаналітыкі асноўнай дысцыпліны, то бок з гульні ў словы. Так. Таблічка адкрыта? Вы гатовы? Все. Кажыце вашае меркаванне, спадабалася? Чакалі вы гэтага ўвесь год? Ці не вельмі? Я весь год чакаў, і як толькі сказалі, што будзе гульня ў словы, я адразу сказал, я высаживаюсь, і все, і скіпнуў з кайфом. Что-то там па сваіх справах ездзіў. Таму тут вам слово. Я таксама з большого пропусціў, насамрэч, тому што я гулял яе, але я штосьці дрэнна прачнуўся, голова падбольвала, і я там палову часу просто правёл у буфеце, каб папіць кавы і потым ужо прайсці на больш свежую галаву, чымсьці дапамагчы дабіць тое, што там не змаглі ўзяць. У цэлым так, мне большага спадабалася. Дарэчы, я тады ў чарзе яшчэ з аўтарам гэтай гульні, Дмітром Штукацерам, стаяў і абмяркоўваў, што вось зараз нап'юся кавы, пабегу твае пытанні гуляць. Ён мне ў адказ пасміхаўся просто так, нервова трошку. І не ведаю, што гэта значыць. Я кожны раз здзіўляюся, як Дзіма так атрымліваецца яго пісаць. Добра, цікава, разнастайна. Напэўна, не хапіла раунда адрозніць Купалу ад Коласа. Это мой любимый пакой штрамп. Так вы ўжо ўсе навучыліся проста ў мінулым годзе.
Я сумнеюся насамрэч, што яшчэ можна шмат чаго прыдумаць такога. Ну, ці кшталт падобнага, а так збольшага гэта былі моўныя ранды. Збольшага не спадабалася крыжаванка, а я яе якраз такі збольшага і вырашаў. Ну вось, а астатнія, да, круто, добрыя загадкі. Ну, так, правда, кайфово. Конечно, все ж з-за таго, што тыпу некаторыя ў нас спазняліся, тыпу мы пачыналі ўдваіх скончылі ў чацвёра. Вось, і зноў жа я нават не ўсе заданні паспеў паглядзець. Вось, але нават тыя, што рашаў, праўда, былі цікавы. Вось мне вельмі падабаецца штука з там, дзе з шыфрам, вось, там, дзе верш было пазнаць. Вось, ну зноў жа нейкія такія загадкі, таксама цікава павырашаць было. Вось, прыемна мне, правда. Дзіма, подай краваска стакан. Таблічку паглядзім, гульні ў словы. Да. Ну, тут Білі Міліган і Метасік звалілі крута сярод дарослых, і яць таксама. А першымі сярод студэнтаў стала аматарка абсенту, якая змагла скінуць баласт, так скажам, і просто узляцець уверх табліцы на 7-е месца у агульным заліку і першым студэнцкім. Гэта крута. Респектос. Адсталі ўсяго на апярэдзілі ўсяго на 4 ачкі каманду Бунту у БНТУ. Даволі цікавая назва, разовая. Ну, я просто хацела значыць І назву на цікавую. 3-м месцы была арена тралейбусаў Тверь. Ну там ужо тры. Там просто шчыльная табліца насамрэч пасля пачынаецца всего там 3:25. Ну і 4-е месца, здавалася бы, фаварыты кожнай гульні. Дзівянска-Селская прасёлачная дарога. Ну тут у іх напэўна ёсць свае апраўданні. Ну што, давайте пераходзіць на ШДК. Так, спачатку трэба адзначыць, што з пакетам, ну, з заданнямі гульні ў словы можна азнаёміцца ў тэлеграм-канале лютага фэсту. Это важна. Можа, мы кагосьці зацікавілі гэтай постаналітыкай. І зараз перайдзем да аналітыкі вельмі зараджанага беларускага тура ад Сергея Дубілевіча і Максіма Сырваткіна. І перш за ўсё, я думаю, трэба паясніць, хто хаваецца пад якімі разавымі назвамі. Ну, дарога гэта будзе казыркі, кветы вырухавы кветкі, поиск потрачення сабойкі гэта кекерс, аматарка гэта аматарка, свінні гэта свінні, бунту гэта тонкая біла лінія, майнинг піксі дрівінг гэта там і рыбусутэль, гэта яны ж самі. Так, ну, давайте паглядзім на першы тур, які у нас дыктаваў хто? Сергей Дубілевіч Сергей Дубілевіч. О, да, дакладна. Максим Сырваткін. Да, респект ім. Яны зрабілі добры тур, які быў сапраўды самым беларускім, як мне падаецца, з усіх. Вось, ну, коротко по результатах пройдемся. Першымі сталі ну, давайте паназваць дарога. Першымі сталі дарога, другімі сталі бунту, і на 3-м была аматарка, а далей былі нечаканыя адрывы насамрэч. По -2 ва ўсіх астатніх, і здавалася, што ўсё так і пойдзе, але як же мы памыляліся. Вось. Што па самім туры сказаць, да? Тур респектовый, там было і на падумаць, насамрэч даволі шмат, і былі рэчы, якія патрабавалі ад цябе вядання канкрэтна беларускіх рэалій, і думанне пра тое, што ты гуляеш беларускую гульню на беларускім турніры. Вось, гэта імба. Так, ну тут прабегшыся глазамі можна што сказаць. Што гэта быў самы складаны тур з усіх па туру ДЛ, вось калі лічыць, і все, что сказать. Ну так, я б хацеў што азначыць, так, правайце, потым скажаш. Тое, што гэты тур быў, да, дакладна самы складаны, і палету ён стаяў першым. Я калі пабачыў расстановку перад турам, я здзівіўся. Я падумаў, гэта будзе... Няўжо Сергей Дубілевіч і Максим Сырваткін напісалі лёгкі тур? А там Алексей Анискавіч, які там апошні, ён напісаў
складаны тур. Не, аказалася абсолютно не так. Плюс да ўсяго мы можам правесці больш цікавую аналітыку па гэтым туры сярод студэнтаў, напрыклад, тое, што казарныя казакі набралі 9, і гэта насамрэч у прынцыпе максімум на туры сярод дарослых у тым ліку. Таму гэта неверагодна моцны вынік. І па сутнасці, калі мы просто паглядзім яшчэ сярод дарослых, то там і набіралі 9, 8, 7, 6 в основном, да, там 5 часам. І на гэтым туры якраз-такі студэнты плюс-мінус гулялі якраз-такі на ўзроўні з дарослымі. То есть там то, што некаторых па 5, гэта насамрэч нават не дрэнны вынік. Гэта такі даволі добры для студэнтаў. Тут якраз-такі даючы разработкі не смаглі там развесці студэнтаў і дарослых. Я, в прынцыпе, і чакаў, што такое будзе. Пры гэтым гэта атрымалася зрабіць і без нейкіх там маладзёжных экспедый і іншага. Вось. Да, і дарэчы, я ўжо адзначыў пра казарныя казакі 9, там далей ідзе бунту 8. Ну і гэта ўвогуле топовы вынік, это ж тонкая красная лінія, да? Вось. І для каманды, якая там можа не на самых топовых, але гэта класны вынік. Плюс і семерку аматаркі акцэнт, гэта добры вынік. Вось. Ну, тут ёсць, Дима можа распавесці, што там атрымалася Magic Pixie Dream, кто-то там, якая набрала 1. Ось, ну так, мы крыху не прачнулись просто, потому что реально не чакалі такой спаданасці прямо на першым туры. Вось, правда, былі пару момантаў, дзе ці не дакручвалі, ці перакручвалі. Але ў выніку, адчувалася даволі прыемна, вельмі крута, што беларускія рэаліі і ў пытаннях, і ў адказах, і зноў жа ёсць гульня з формай, там прымяняюцца пэўныя асаблівасці і сугучнасці, што таксама даволі крута, кшталт, гучыць так, быццам бы, яно было і першапачаткова напісана на беларуску. Вось. Правда, класны тур. Добра, што каманда, да, гульнёва не зайшоў там тур. Гэта назначае, што ён добры, гэта, напэўна, Сергей і Максім атрымаюць добры камплімент. Менавіта па пытаннях я бы хацеў бы адзначыць хутчэй тое, што там удзельнічала Грэйкан Пацені яшчэ. Хутчэй так з боку Максіма Сыраваткіна, як дапаможнік, там, па-моему, было 3 пытанні, можа, раптам 4. Іх якраз-такі і можна было адзначыць як спробу зрабіць штосьці цікавае. Там дзесьці формай, дзесьці фактам. Таму вось на Андрэя Кондратеню я накінуў, раптам дзесьці з'явіцца. Гэта, я б не сказаў, што гэта было добра, гэта было проста жаданне зрабіць штосьці цікавае, і яно і атрымалася. Вось. В цэлым па туры былі заўвагі, там было яшчэ адно гасцявое пытанне ад Германа Шэпікова, якое стала труной. Магчыма, пытанне як пытанне, і Сергей мне кляўся, што гэтае пытанне бралі на тэстах. Але насамрэч не ведаю, як тэсты, таму што там насамрэч у гэтым туры была моўная памылка у беларускай мове. І, на жаль, проста ў пытанні замена, якая не абгаворана. Колькі там слоў, што гэта за замена. Проста жаданне ёсць замена. І праз гэтую моўную памылку менавіта мне перашкодзіла. Таму я думаў, што гэта ёсць прычына рабіць гэтую памылку. І, магчыма, камусьці гэта яшчэ перашкодзіла. А так, па пытаннях збольшага, па-мою, ўсё добра, акрамя гэтага. У нейкім месцы там таксама па роду словаў. Прычым, Сергей, он там в інтэрв'ю азначаў, што ён любіць такі, каб у адказе было, мовна кажучы, на рускай мове, там штосьці мужчынскага роду, у адказе будзе па-беларуску, штосьці жаночага роду. Тут было одно пытанне, дзе называць рэалію заменённую родавай заменай не трэба было. І слава Богу, але там была якраз такі памылка. Вось, умоўна кажучы, вельмі моцны русізм. Скарыстаны, можна так гэта апраўдаць. Давайте пераходзіць да наступнага тура. Так, аўтар наступнага тура Антон Гусакоў. Ён, напэўна, са спісу ўсіх рэдактараў турніра найменш знаёмы беларускім студэнтам. Я не памятаю, каб ён нешта да нас пісаў у апошнія часы. Вось, што вы думаеце?
Як успрымаеце гэтага рэдактара, знаёмы, незнаёмы? Ну, дакладнейшага не пісаў на студэнцкія турніры. То есть, калі мы адчыніць там God Questions, то там просто будуць дзесьці удзельнічалі гёмбіцца і па сутнасці там пісаў свае там аўтарскія пакеты. І так все жыццё практычна. Да, здаецца, вельмі базавы тур. Ну, типу, я не веду, у мяне тут, напэўна, веду гэты плюс ці мінус, ці проста рэальнасць дарослых пакетаў. Нічога, ладно, акрамя тура Алексея Ніскавіча, да гэтага прыйдзем пасля, нічога ў мяне не выклікала асаблівых нейкіх эмоцый. Ну, тур як тур. Респект. Былі нейкія спробы что-то зрабіць цікавае. Гэта адзін з 2 лёгкіх тураў, вось гэты і наступны. Батрудель значна лягчэйшая за астатнія, амаль 4,5. Вось, калі астатнія там за 5,5 прыкладна. Вось. Ну, респект. Тут таксама, тут прысточная дарога ўсім прывезла шмат. Зноў ж такі, яны вось з усіх 6 тураў прайгралі толькі адзін. І то на одно пытанне. Вось. Ну, і глобальна прывезлі другой камандзе 11 пытанняў на турніры. Ну, это жорстка. Вось. Тут кого можна адзначыць? Каманду свіней бізнес, якая добра падляцела ўверх. Вось. І таксама з'явілася нейкая барацьба вось у такіх эшелонах бліжэй да 3-го месца. Вось. Ну, і напэўна ўсё. Що, 3-й тур? Приємно сказати. Наперад. Такое стрымчанскае, до речі. Ну, ні, да я так само прям асабліва шмат сказаць нічога не магу. Вось. Ну, прыемны тур. Ну, ёсць пару цікавых пытанняў з цікавымі рэаліямі. Вось. Не ёсць што распавесці. Да, у цэлым даволі годны тур у плане, ну, вот першае пытанне, вось, старшыны, вось яно не спадабалася, просто шмат варыятыўнае, і, напэўна, яно і было самае складанае, я не глядзеў дакладна статыстыку ўзяццяў. Ну, ёсць адчуванне, што проста самае рандомнае пытанне ў пакеце, але астатнія, у прынцыпе, яны даволі лагічныя, і яны лёгкія. Яны на адзін крут, літаральна. Яго трэба зрабіць, ты бярэш пытанне. Так, яно значна лягчэйшае за мінулае. І, магчыма, ёсць верагоднасць, што можна было памяняць бы там, напрыклад. Гэта даволі добры тур для лёгкага уката. Але ж мы так не зрабілі. Напэўна, хацелі проста, каб чалец оргкамітэта Сергей Дубневич быў першым па нейкай прычыне. Але, ну, можна лічыць, што манетка проста вырашыла, я не супраць, насамрэч, каб туры лічыліся манеткай. Ну, па сутнасці, па гэтым туры, перад турнірам я якраз такі думаў, што вось гэты тур, гэта будзе той тур, які пакажа розніцу паміж дарослымі камандамі і студэнцкімі камандамі. Пра Сергея і Максіма так не думаў, пра гэта Антон Гусакоў так. Бо стылістычна гэта рэдактар больш класічны, больш на логіку, такі адчуваецца 10-гадовай даўніны. Я перад турнірам прачытаў трошачку яго пакетаў, чакаў насамрэч больш складана. Выніку атрымалася лёгка, і калі мы проста паглядзім, як згулялі дарослыя, то там максімум 13, у шмат у каго стопах 12, 11, 10, гэта ўжо быў дрэнны вынік. Ну, не дрэнны, прыемны. І калі мы проста параўноўваем якраз з студэнцкім, то тут 11 і 7, 7, 8, 9. То есть у сярэднім свайму патэнцыйнаму аватару у дарослым студэнцкія каманды прайгравалі 10 па 3 насамрэч. І гэта вось зрабіла розніцу. І тут можна заяўляць, што вось студэнты, яны, напэўна, не гатовы больш гуляць вось такія туры на логіку, нават калі яна такая аднаступенчатая. Вось гэта якраз такі, ну, калі хтосьці робіць трэніроўкі, то, ну, напэўна, гэта момант для таго, каб гэта звярнуць.
тут нават ёсць пра што казаць вот ну, казакам, бо 9 на туры да Белевіча Сыраваткіна гэта выдатны вынік. Але вось 11 на Гусакове гэта просто окей. Гэта не выбітна. Калі б яны 13 прабілі, я б сказаў, господи, гэта каманда, але 11 гэта ўжо просто норм. Это все еще выбитно на уровне студентов. Я думаю, казарныя казакі зараз раўняюцца не на студэнтаў. Таму трэба іх параўноўваць. Да? Тут просто не засталося такой явнай канкурэнцыі, на жаль, тут плюс 11. Таму гэта, в прынцыпе, нормально, да, што вось адна-дзве каманды яна гуляюць на ўзроўні топовых беларускіх каманд па краіне, а астатнія гуляюць на ўзроўні сярэдніх каманд. І так у нас, в прынцыпе, адбываецца. Гэта все нормально абсолютно. Тут якраз асноўная праблема студкі, што мала такіх каманд, як Аренда, Тралейбус, Софтвей, якія толькі пачынаюць свой шлях, але яшчэ трэба рыхтавацца. Вось гэта хутчэй дрэнна. Так. Ну, астатніх, да, 7, 8, 9. Я яшчэ зразумела, што мы забылі прыгадаць, што якраз у суботу, 28 лютага, у Пінску быў школьны турнір, куды паехала шмат школьнікаў, у тым ліку мінскіх школьнікаў, і калі б не было такога супадзення па датах, верагодна, што некалькі каманд яшчэ б дабралося. Так што это таксама, чаму так мала каманд. Так, перайдзем да абмеркавання тура Дар'яны Дабранскай і Антона Варонькі. Так правільна ставіць націск, як мы даведаліся на турніры. Да, таму што, відаць, Антон проста праставіў у пакеце націск і Канстанцін Гедрыс чытаў правільна, так што все добра. Так. Так, гэты дуэт, на мой погляд, цікавы. Вось у нас у камандзе рэальна была бойка, хто ладно, неправда. Просто большасць хацела згуляць гэты тур. Не-не-не, наадварот, хто застанецца. Ладно, все, праехалі. Дар'яна ў апошні раз, наколькі я памятаю, пісала беларускім студэнтам хамсу ў 23-м годзе. Антон, увогуле не памятаю, даўно, напэўна, таксама не пісаў, так што агулам першы дзень цікавы спіс рэдактараў. Вось што вы думаеце пра заключны тур першага дня? Я б сказал, что он базовый, як и все остальные туры. Провалились тонкая белая линия, круто сгуляли Manic Pixie Dream, кто-то там. Респектос и Муслом. Наколькі памятаю, там былі такія моладзевыя рэаліі, якія у тым ліку дапамаглі нам так згуляць добра. Вось. Што тут па пытаннях? Круто, актуальныя рэаліі, па якім пішуць пытанні. Цікавыя нагоды. Таксама вось ёсць крыху пра двухзначнасць некаторых слоў у беларускай. Вось. Хорошы тур. Нам, зайшло. Тады скажу я. Нашай камандзе якраз чуть не зайшло ў гульнявым плане гэта тур. Мы прайгралі такое адчуванне абсалютна ўсім. Не сутнасць, важнасць. Мне хутчэй я чакаў большага. Зразумела, што гэта мая праблема. Мы там літаральна першыя 2 пытанні, які там практычна все бралі ў 6. З самага пачатку не пайшло, на жаль. Але пры гэтым мяне расстроіла тое, што вось калі ў Гусакоў гэта такі тур на логіку, такую лёгкую, то тут якраз наадварот на тэхніку, бо тут вялікая частка пытання распавядаць нейкі факт, потым у канцы гэта абсалютна не важна. І бярэцца па форме, да. Тое ж самае, гэта першае пытанне, на якое, дарэчы, была напісана апеляцыя, адразу скажу, не я, не наша каманда пісала, але я полностью пагажуся з гэтай апеляцыяй, я быў здзіўлены, што яе не прынялі. У прынцыпе, ніводная апеляцыя, наколькі я памятаю, не была прынята на туры, все 0-3. Вось тая апеляцыя на зняцце, яна была такая перспектыўная, на мой погляд, заўсёды такое здымалі, але, на жаль, апеляцыйнае журы сказала, што
яна пагадзілася з апелянтамі, але была там штосьці кшталту, ну, не перашкодзіла. Ну, я быў вельмі здзіўлены. Ну, вось, напрыклад, ёсць пытанне, дзе ёсць першы факт, я ўжо радуюся, бо я просто па факце ведаю. Ўжо другі факт ідзе, окей, класны факт, добрая знаходка. А потым ідзе форма, і вось у першых двух фактах там хаваецца рэалія нейкая, а ў форме, па сутнасці, просто расказваць пра гэта рэалію. Гэта як, напрыклад, у двух фактах апісваць розных. Апісваць Нотр-Дам де Парі, а потым у канцы спытаць, а ў якім горадзе знаходзіцца будынак, у якім жыў там Квазімода. Ну, вот такога ўзроўню. І такога хапала. Яшчэ было пытанне, дзе просто трэба было падставіць літары пад рыфму, і гэта не мала ніякага сэнсу. І ў гэтым плане, гэтаму пытанні гэта нават пасуе. Гэта добра. Але такога хапае ў іншых пытаннях, і просто падставь тое, што падыходзіць, і калі аднаму пытанню гэта пасуе, то астатняму не вельмі. І ў гэтым плане, вот в плане редактуры, ну, таксама ёсць пытанне, ну, мне здаецца, што нельга задаваць, ну, прям, короче, все, без спойлеров, просто вот такое пытанне нельга задаваць. Я его взял по факце, порадовался, але вот нельга такое задаваць, бо гэта можа быць занадта відавочна. Калі што, давайте просто номер скажу, там 39. Вось. У некаторых вось былі неахайнасці кшталту адкажыце там дакладна, там прям занадта дакладна, щось такого ўзроўня, а ў выніку там трэба было называць рэч, якая недакладная насамрэч. Ну, якую нельга сказаць недакладна. Вось, і гэта толькі збівае. Вось такія нейкія рэдактарскія неахайнасці вот, ну, засмучвалі насамрэч, і в гэтым плане, канешне, я пагарэў, хаця збольшага вельмі шмат цікавых нагодаў. І шмат пытанняў, якія, ну, мне спадабаліся. Але трэба яшчэ адзначыць, што тут тур парны, але пры гэтым там 4 пытанні былі напісаныя Міхаілам Малкінам. Калі што, я нагадаю, Міхаіл Малкін — гэта рэдактар, які адмовіўся пісаць дарослы ЧРВ па прычыне занадта таксічнага меркавання пытання. Ну, вот, собственно, мы паабмяркоўвалі. Ну, я паабмяркоўваў таксічна, да. Вось, ну, как бы такі траянскі конь атрымаўся. Вы думалі, што я ніколі не з'яўлюся, вось. Ну, прычым гэта ж нават не паралеліцца нідзе, гэта не сінхрон, просто як гэта атрымалася, па сутнасці, ну, 1/3 тура, гэта цэлы 3-й рэдактар. Вось, улічваючы, што яшчэ адно пытанне гасцявое была Пеці Ігнаценкі, вось, то атрымліваецца, ну, 5/5/5 практычна. Ну, вось такая. Ну, это просто цікавы факт про тур. Я ж не кажу, што Міхаіл Малкін — гэта праблема тура. Ну, яшчэ, да. Мне абяцалі, і мяне пакінулі, таму што мне сказалі, ну, будзе футбол. Я сядзеў, чакаў футбол, і ніякага футбола. Это чё? Давайте так. Там просто паралельна падчас гэтага тура ішоў суперкубак Беларусі. Можно было б пару штук написать уже. Давайте домовимся. Наступный тур, как минимум 5 пытаний, давайте с такой линии начнем. 5 пытаний про футбол, где будет слово футбол. Вось. 6-7. Ага. Так. Все, респект. Чекаем. Так, далей Гуля отмерковали. Что-то Ну, ладно, крепкие это- всем. Все. Практично. Манечка, сидим, молодцы. Да, практычна Тонкая тое была ж лінія, самае, да. Практычна тое ж самае, што і Антон Высакоў, толькі, да, тут посыпаліся тонкая красная лінія, маленькие кто-то там красавцы, а все астатнія, ну, тое, што і чакалася. І, дарэчы, па дуэльцы трошку нават на 1/10 лягчэй атрымалася.
Высоко. Мгм. Перайдзем да постаналітыкі бурбуфу. На турніры праводзіўся чэмпіянат Рэспублікі Беларусь па брэйне без фальстартаў, і для студэнтаў зрабілі бясплатную сетку. Мы гэта падтрымліваем жорстка. І тут я прапаную абмеркаваць. Па-першае, я пачула шмат меркавання ад студэнтаў, што калі дарослыя пакеты выглядаюць так, то яны не хочуць выпускацца са студкі. Ну, агулам я з гэтым нават магу пагадзіцца. Ну, проста як успрымаецца студэнтамі, тым больш вось Дзіма першакурснік, толькі са школы, малодзенькі. Вось як успрымаюцца дарослыя сур'ёзныя пакеты вамі, вось на кнопках вы змаглі паспрабаваць. І як вы агулам ставіцеся, што больш любіце, там брэйн з фальстартамі ці без? Так. Ну, увогуле так, сапраўды, пытанні былі не прям вельмі складаныя. Канешне, ў некаторых пытаннях ўсё ж былі пэўныя сваяшныя рэаліі, якія ў нас адсутнічалі, але іх зачыняў Канстанцін Мащук, які за нас легіянер. Вось мы вырашылі яго ўзяць на брэйлінг. Вось. Ну, проста тому, што у нас было адно месца, і чаму не? Вось. Быў даволі цікавы экспірыенс. Вось. Канешне, мы далей першага раунда не прайшлі, але было весела. Я думаю, зараз Саша щось скаже. Ён ж там казав, що йому там щось не сподобався пакет. Ну, Нет, так він намікав щось. якраз таки Бурбуров мне нормальный пакет был, с кеками, все як треба. Тут, напевно, больше про хамсу казали, бо Ну, давай поки що. ну, вона просто не веселая. Ну, типу, вось кажуть, доросле питання, але гэта не значить сумне питання, типу. Такі, типу, 0 хехов. Это ж не обов'язково. Добро пожаловать в интернет. Это не обов'язково. Я лишу, что хех може бути у любому зрості. Ось так. Цалкам пагажуся. Я, правда, вот Ось, было паглядзі. штосьці пра складанасць менавіта. Я так гляджу па выніках, ну, 2-1, 2-2. Там есть 1 бой, 1-1, калі першую групу Не, я не взяць. казала про складанасць. Ну, може, Діма трошку. Казали, Ну, што нудно було. До речі, Бурбуров достатково приємно був, коли казати про складаність, бо ну, реально там перше реально прям вельми кнопочне, другі вже мало кнопочне, але ну нормально так. Ось. ну, я покажу пакет, на мой погляд, ну, я не ведаю, што сказаць. Я не помню, каб хтосьці выказваўся про то, што гэта сумна, і таму для мяне зараз такое даволі дзіва. Для мяне якраз такі гэта здавалася адзін з лепшых пакетаў брэйн-рынга за апошнія некалькі гадоў, якія гуляліся там на чэмпіянатах Беларусі. Там былі, з таго, што я памятаю, Іванов заўсёды пісаў, дзесьці быў там штось кшталту Сахарова, ну і чмокі там апошні там брэйн пісалі. Ну, сумленно кажучы, ты філахнаў цікавей за чмоку, на мой погляд. Тут якраз такі чалавек давно не пісаў про гэта не адчувалася таго, што чалавек там не разумее мне, чалавек там нейкі адсталы з жыцця. Абсалютна не, абсалютна адпавядае часу пакет. Гэта быў зроблены менавіта добры пакет пад без фальстартаў. Чалавек даволі добра зразумеў менавіта фармат гульні. Сумленно кажу, шмат у каго не атрымліваецца гэта зразумець, і у больш такіх сучасных аўтараў. Ну і сумленно кажучы, на гэтым пакеце я адчуў, што мне цікава. А гэта насамрэч большы час вельмі рэдка адбываецца. Тут я бы сказал, это просто крэпкі, класічны, цікавы, дастаткова пакет. Ще нормальний пакет. Я б хацеў бы, ну, вот побольше такога, вось менавіта ў брэйне. То есть, і вот папярэднія, што вот кшталт вот Іванова і Сахарова, ну, мне здаецца, не дацягваюць. Трефілов мне показал. Ну, максимум просто подкопил на ход. А може і справді взял, сел, написал, и все добре отрымался. Ну, давайте что, по выниках. Да, тут в группе, ну, все. Ладно, нечакана свінні як бізнес не прайшлі насамрэч. Мне падавалася, што яны моцныя у усялякіх
гульня, где трэба быстро думать, ціснуць і адказваць. Мне здаецца, тут група просто самая складаная атрымалася. То есть тут казыркі, кветкі, а кветкі традыцыйна, можа, нават і лепшых каманд у Брэйне. Але Брэйне з фальстартамі, дзе ў іх ёсць перавага ў кнопцы. І без фальстарту таксама нормально. То есть тут не пашчасціла, плюс вот свінні згулялі нічыю з казыркамі. Астатнімі прайгралі не з нулём. Ось. Ну, зразумела, што на групе з 4 каманд гэта вынік, які не дазваляе кудысьці выйсці 100%. Ну, все адно гэта не атлёт там па 0-3. Тут как бы даволі баявы. Трэцяе месца заняла Manic Pixie Dream кто-то там. Ёсць якраз такі за кошт перамогі. І, дарэчы, таксама згулялі нічыю з казыркамі. Але пры гэтым казыркі все адно выйгралі групу, дзякуючы таму, што абыгралі кветак з водрам кавы. Вось. Які выйгралі ўсіх астатніх. То есть такі даволі цікавы закрут атрымаўся. Там у першых 2 месцаў 7-7, і толькі за кошт асабістай сустрэчы якраз такі атрымалася выйграць групу. Тут і яшчэ па імёнах мы можам паназваць, хто самы такі круты. Ой, не, что-то. Константин Мащук. Ну, Константин Мащук старался отказывать в ноль практично все. Константин Мащук давал бой. Ну, давал бой. Да. Отказывал часом и правильно, и неправильно. Эвелина тут шмат у кветок отказывала, так само то в 0, то в 1. Свиньи як бизнес как раз таки больше такая разнастайная команда. Тут разные ягоды на гэтым поле. Да, а вось як раз таки. Ну, якраз таки бой атрымаўся. Эвеліна супраць Мащук якраз таки там в концы 1 на 1 практычна выйшлі. Ось. І ну, з большага буката тут... Не, у казыркоў таксама даволі розныя. Не, ну, напэўна, просто Кірыл, як типу капітан, напэўна, адказваў, калі Ну, не было што адказваць, а калі там хтосьці ставіў палец, напэўна, яны адказвалі. Вось. Але калі казаць пра цікавыя закруты, трэба перайсці ў групу Б, дзе у 3 каманд аматарка абсенту в поиску зрэчнай сабойкі бунту БНТУ было па 6 балаў, і каманда аматарка, у якой была одна перамога, одна нічыя і аднойчы яны прайгралі, выйграла 2 астатнія каманды, выйшла з першага месца адносна 2 другіх каманд, у якіх было 2 перамогі і 1 раз яны прайгралі. Але тут важна улічваць вось гэту тонкасць на даванне балаў у брейнрінгу, што ў брейнрінгу даюцца балы толькі калі ты адказаў хаця б на одно пытанне, і каманда Кекерс і тонкая белая лінія, на жаль, прайгралі у 0 вось гэтую сваю одну паразу. І вось так вось атрымалася, што Кекерс зноў не прайшлі. Вось. Ну, насамрэч, калі казаць, так, група слабейшая, чым група А, але мне падаецца таксама вельмі баявая. Вось. І гэта паказалі рэзультаты. Вось, скажем так. Дзе рэальна кожны адказ уплываў на тое, хто выходзіць з першага месца. Я б сказал, што аматарка заслужана насамрэч прайшла. Яны якраз такі сваіх асноўных канкурэнтаў і выйгралі. Яны выйгралі в поисках утраченной собойки. Это Кекерс. Нет, яны проиграли команде в поисках утраченной собойки. Все, ладно, они проиграли. Выиграли бунту. И не швію з аренди. Ну ладно, тоді, да, справді цікавий закрут був. Ну да, тут вирішило менавіта, да, той, хто проиграв з нулем, то і не Потому вийшов. что треба Аматорка не проигравала, не те з нулем. Вийшла з першого місця. Треба гуляти до кінця. Да. Так, ну, з тих, хто відказував, я не ведаю. Я перед пачаткам... Ну, тут нейкі сціплы бой, насамрэч. Тут, можа, не тут таму, што не записывали неправільныя адказы. Вось, да, не показывали. Да. Не можем зразумець, хто актыўны на кнопцы. Тут можна азначыць перспектыўнага Алексея Сіманенка. Это цікаво, бо я просив не давать мне отказывать, бо я не люблю отказывать версии, скажем так, бо я могу у пэўны момент разгубиться.
што мне трэба адказваць, але Даволі розныя. Вот. так не Вот заўсёды Іван Дрозд атрымліваецца. включился в апошні бой, і гэта все адно не дапамагло камандзе прайсці. Што паглядзім плэй-офф. Так, у плэй-оффе што тут? Дарога лёгка разабралася з БНТУ 5-1. Пасля 5-го пытання было 4-0, і гэта ўжо ўсё, без шансаў. Ну, дарэчы, да, трэба заўважыць, што все пытанні былі зволены з 9. Ну, звычайна просто не даюць дагуляць. Ну, тут, напэўна, такі турнір фанавы, таму вырашылі не эканоміць пытанні, все адно яны будуць зволены. Да, конечно, было вельмі шмат этапаў, таму што у дарослых, хаця і пытанняў не хапала для дарослых, але вось для студэнтаў было навалам. Вось была магчымасць гуляць у паўфінале па 9 пытань. І вот тут таксама на пляцоўцы не записываліся неправільна, там мы нават не ведаем, хто там стараўся кветкі з водарам кавы ратаваць ад нуля. Ну, аматарка выйграла на 4-0. Ну, спакойна. Без нерваў, скажем так. Вось. У бою за 3-е месца, ну, для мяне насамрэч нечакана, кветкі прайгралі. Вось, бо я лічу фаварытамі. Але рэспект Ніколаю Халамову, Марії Савченко, які узялі 3 балы, якіх хапала для перамогі. Вось. Ну і тонкая красная лінія у них, вось медаль. Да? А чому я одразу ніхто не сказав? Такі Ладно, тобі правильно. одразу сказав. Ну ладно. Так. Мені більше що я придумав. Яны перайменуюцца, я думаю, хутка. Вось. І фінал паглядзім. Не, я памятаю просто, что на Кубку Сухого были тройки, тонкая красная линия, тонкая синяя Тонкая линия. Ну и замешание с белой, это у нас соглашусь. Да. Яны вельмі завяралі, што гэта не тая спасылка, што там нейкі сваі Не на Францию, не на Францыю. Нидерланды. Так. Ну і у фінале дарога, Ой, можна ой, сказаць, ой. можа праігрываць. Яны як Реал Мадрид. Финал Ой, такая аналогія. Финал тронуться четко. Яны могуць праігрываць усе 90 хвілін, але на апошніх 2 забіць, узяць 2 пытання і выйграць фінал. Вось. Респектос. Ну ладно, сучасны Реал Мадрид так не можа ўжо, але вось некалі мог. Да, Красі Казакі выйгралі 3-2 у фінале аматарку Абсенту, атрымаўся вельмі моцны бой, літаральна апошнія 2 пытання, вось 8 і 9 былі взяты казрыкамі і па сутнасці, да, былі выбітыя на апошніх пытаннях, гульня перагарнулася. Ну, респект. Ну, кто MVP фінала? Просто я гляджу шмат прозвищ Алексея Синеманенко і 0 побач. Не, Не, адзін. Ну, один ёсць. вось я чамусьці адказваў, хаця просіў не даваць не адказваць. Ну там так чуть-чуть здарылася, на пофиг. Ну что, кому дадим, в принципе, в этом MVP? MVP мы дадзім Вітольду Мущенкову, які ў групе панабіваў шмат плюсаў сабе, і яму гэта хапіла, каб выйграць. Вось ён лепшы страйкер, як мне падаецца. Так давай, як в киберспорте MVP даецца той, хто выйграла каманда. Давай сярод іх выберам. Ну, гэта такія MVP неафіцыйныя, там ёсць іншая нейкая мерка для такіх. Вот MVP сярод гэтага. Тут, в принципе, все просто аднолькава рабілі, но але я штосьці мала бачу Барбука. Я думаю, Платон. Больш за ўсіх. Давай яшчэ паўфінал паглядзім, што вот Родзі яшчэ мне здаецца. Вот плэй-офф просто. Так. А вось Барбук в паўфінале, дарэчы, зрабіла аж 3 взяцці, дарэчы. Да. Блатоша 1, и Никита 1. Ну и давай хутенько группу. Платоша. Ну да, Платон добра гуляў. Ему респект. Да, сама там вся команда погуляла, кожна штось робила, да. Да. Например, одного человека. Так. Ну, про кого? Ну, я у Никиты Парады не побачил, оказывается. Я думала, это вы просто... Ну, там 1 отказ, 0 был, и все. Я думала, гэта вы просто падводзіце да постаналітыкі таго, як згулялі студэнты ЧРБ дарослы, і вось Ліза Кувайцева просто гуляла не за каманду «Сельская дорога».
Кёнигсбергские хлопцы. Так, ну что можете сказать? Респект. Да, да, Ну, да. студентов Ну, взрослых. был тоже Дегтярев MVP. Брейнлинга. Ну что, про студент? Да ничего не можем сказать. Давайте далее. Не, ну, Татьяна Швец гуляла в Метасеквое, выиграла 3 место. Нет, что? Про что мы кажем? Про усилия. Все показано. Ну, я думал про студентов взрослым. Константин Самое. Мачук гулял в студентской команде. Да, не реанимация снялась в опошний момент. Татьяна Швец гуляла за команду Метасеквое. А то есть Яша, может, гулял сегодня? Так, мы адзначым, што Ўладзіслаў Сушко заняў 4-е месца ў складзе каманды рабацягі. Ганна Дубіна-Краскоўская, напэўна, 9-10 ў камандзе клоунізм, і Ліза Кувайцева таксама ў камандзе кёнігсбергскія хлопцы, таксама 9-10 месца. І мы перайдзем да постаналітыкі таксама галоўнай гульні пасля гульні ў словы да Кахута. Тут у нас у студыі прысутнічае 3 чалавекі, якія непасрэдна ўдзельнічалі. Ну, я не ведаю, ці мы не будзем нешта аналізаваць, напэўна, жорстка. Просто хочацца рэспектнуць за тое, што гэтую гульню правялі агулам. Беларускамоўны беларускамоўны? Да, беларускамоўны Кахут па беларускіх рэаліях ад Сергея Дубілевіча. Вось, лайк. Што можаце сказаць? Я, на жаль, не гуляў, таму што вельмі позна па часу, і ўжо калі вылецеў з Брейна, чакаць Кахут было цяжкавата, а так бы я сапраўды бы згуляў. На деле после аналитики вообще-то можно было бы сходить. Я же заранее верил. Ну, блин, ладно. Ну, чтобы мы осуждаем, конечно. Ну да, справді мало людей пришло. Это реально великий мінус, який важно було підсвітити, бо я так само чекав, але добре, що там відкрилася нейка більярдна у підвалі. Ми гадзіну гуляли у більярд, было імбова, і одразу вось пайшлі. Да, вось гэта адзіны мінус таго, што мы скончвалі раней, чым трэба было па раскладзе, але і ўсё роўна трэба было, мне падаецца, гэту гульню рухаць раней, на больш ранейшы час, бо спрабуючы дачакацца ўсіх, мы не дачакаліся нікога, на жаль. Вось. Гульня мне спадабалася, але дыстанцыя, як мне падаецца, занадта вялікая. Вось, 18 пытанняў было ідэальна, дзе я быў на першым месцы. Пасля что-то дезмораль зловіў, скончыў на 14-м, типу, з 15 нет, на 13-м я на апошнім пытанні абышоў, да, вось, жорстка выйграў, на 13-е месца устаў. Да, ну, длинновато. Ну, я ў Кахут ніколі дагэтуль не гуляў на вось такіх турнірах, што дзікалішных. Так, толькі ў офісе з калегамі, штосьці кшталт такога на карпаратывах. Таму мне складана неяк ацаніць менавіта, ну, там, якасці гэта зробіць, яшчэ штосьці. Адзінае, што я хочу адзначыць, а Кахут у нас забанены, ці Кахут просто не забанены? Ну, тут могла быць ваша рэклама VPN-а. Я здзіўлены, што не ўсіх ён ёсць, маглі бы і в афіцыйны Кахуце пагуляцца. Ну да ладно. Па пытаннях, ну, выглядае нармальны, напэўна, Кахут у маім уяўленні, полны рандом збольшага. Толькі парочку можна было раскруціць логікай, ну, альбо выдавай рандомныя веды. Вось. І плюс, ну, я не ведаю, я, может, слаба чытаў, мне здавалася, што там все пытанні будуць неяк звязаны з Беларусю, аказалось, не зусім усе. Не заявлялася такого. Ну, добре. Ну, вот 10, вот 24, 34, ну, 28, 36, да, 10 были про Беларусь. Там было смешно. Вось там была заставка, там был нейкі медведь, и там мы уже забираемся пачынаць, я вот типу шутканул, типу, сказал, гэта за Смоленску, а там першае пытанне, у якім горадзе гэта стаіць? С какого Смоленска? Я Белорусского? все правильно сказал. Не, ну, я думаю, моратория на Кахут нема. Типа, я думал, на этой неделе моратория ты так сховал, нет? Да. Просто перепутал. Окей. Нет. Ну да, короче, я познал город, потому что там, ну, кто мог подумать, что, блин, 10-15 на экране висело просто первое пытание. Я думал, это просто заставка, картинка, проверка там, вида, что-то такое. Я такой, ну, блин, ну это фотка вот,
Причому там на розкруточку. Гэта одно з нешматлікіх пытанняў на раскрутку, дзе трэба было знайсці элементы і супаставіць горад. Ну, у выніку все тыя, хто был у зале на той момент. Нет, я туды... ну да. Ну, там... Спозднился в одном экзамене, правильно? Нет, думаешь, все прям? Мне подается, кто-то один все ж таки помылился. Да, там онлайн булец помылился. Не, ну да, ты в онлайне были. Топ-1 Константин Мащук. Серед студентов. Да, конечно. А серед дорослых... Тры чалавекі Тры Миллигана. Да, тры Билли Миллигана. І гэта яны пацвярджаюць свой статус каманды квізавікоў. Яны ж пастаянна і музыкалкі выйграюць. Гульню словы яны Гульню слову выйгралі першае, да. То есть все медыйкі яны за Білі Міліганом. Гэта вот такая самая кінамузыкальна гульняслоўная каманда, якая разносіць, просто сметае. Там вообще команда Омское метро так само часто брала Білі Міліган. Якая команда? Омское метро. Я не знаю. Ничего, мы Это... на таблице до вас добежим. Это нагадало вось гэта вот, типа, Омское метро вычеркни. Анекдот номер 67, поняли? Окей. Так, на гэтай ноце мы сканчваем постаналітыку першага дня і пераходзім у вясну 1 сакавіка, раніцай у нядзелю. Раніцай у нядзельку прайшоў чэмпіянат Рэспублікі Беларусь па хамсе. Для студэнтаў зноў была бясплатная сетка. И что вы можете сказать? По-перше, Люты фест — это по факте один турнир, где студенты могут сгулять у хамсу, потому что СШМ по хамсе помер у 23-м годзе. Ну, и апошні раз вось гулялі год таму таксама на Лютым фесте. Что вы думаете агулам про гэтую дысцыпліну? Як да яе ставіцеся? Что думаете про дарослы пакет сваяка? Правильно разумею, что написала Так, пасля гэтага ўсе вырашылі не гуляць у хамсу ніколі. Только на Лютым фесте. Респект. Хотелось. Да, там все супер было. Я не помню пакет, Я конечно. ведаю, что просто ничего не помню. Конечно, ничего. Не ведаешь, больше на один город на начинается на СМА. Смалец. О, смакту. Мне подсказывают с зала. Так, Это я про тебя. у нас вообще-то анализ хамсы и... Да, давайте. Ну, что это? Блин, хамса, ну скучнятина. Ну реально. Ну ссоры. Ну это, ну блин, скучнятина. Татьяна Швец в песне. Да, Ну, знаешь, а чему таблица не по-белорусски? Ну, и просто... анлак. Ну, з іншага боку, і па-руску гуляліся, да, трэба, напэўна, прагаварыць, раптам хтось не глядзеў, што турніры, яны ў статусе чэмпіянату Рэспублікі Беларусь, таму, што хамса, што бренд без фальстарту, яны пісаліся на рускай мове, не глядзячы на тое, што турнір такі, как бы, ну, заяўлялася беларускамоўны, ну, дакладней, гэта працягвальнік апошніх студгульняў БДУ і першага Лютага феста атрымліваецца. Вось, там быццам бы было все цалкам па-беларуску, хаця наконт Лютага феста я магу памыляцца. Ну, тут толькі што дзекалі і гульня ў слова атрымліваецца. Ну, ты не заўважыў. Ну, сапраўдны білінгв атрымліваецца. Вось, ну тут насамрэч є што паразмаўляць у студэнцкай сетцы. Першы бой, казарныя казарыкі, не першае месца. Да, можна паглядзець чаму. В прынцыпе, я так глядзеў па табліцах. Хамса, ну вось так, па ўзяццях, адчулася быццам бы складанай для студэнтаў. Не, просто яны згулялі, як я разумею, на тактыку. І просто паставілі максімум, які маглі, калі б яны адказвалі на пытанне. Але не адказалі на пытанне. Ну, паставілі такі максімум, каб прайсці. Кветкі зыгралі па-іншаму. Яны паставілі мала, і таму прайшлі з першага месца. Але там ўсё роўна бы ўсе праходзяць у фінал. Не, я разумею, да, там просто у казарных казарькоў, відаць, яны перад апошняй тэмы, ну, капітанскім раундам расслабіліся, бо, я так разумею, у іх ужо быў адрыў двузначны, але Владзіслаў Сарока зрабіў плюс 400, плюс... Чатырохзначны. Чаму чатырохзначны? Двузначны, што ты сказаў, каб цябе не перабілі. Ну, больш за двузначны. Так двухзначно это 20. Ну, я имел на увазе двукратно.
Все Ага, що, да. бо был больш за двукратны, але відаць Уладзіслаў Срок зрабіў плюс 1200 пасіліў іх планы і прыйшлося рабіць перакрываючую ставку, але перакрыць не атрымалася, бо все взялі неправільна апошнія пытанні і ў выніку казакі другія, а кветкі, якія зрабілі такую лёгкую кантовую ставачку, Да все равно. сталі. Правильно загулены, як мне падаецца. Типу, яны поставілі максімум, які маглі. Вось, насамрэч, да, сумна, што стаўкі вось так вось гуляюць. Блін, не ведаю. Ну, типу, усе так з гэтым вось прадумваюць матэматычна, ўжо нават і не цікава. Типу, усе ставяць так, каб у найгоршым выпадку ты выйграў на 1 бал. Ну, гэта не цікава. А вось калі б, не ведаю, там, не казалі б табе лік, і табе было б забаронена лічыць. Вось гэта было б прыстыгна. Ну, типу, ты мог там адчуваць, хто больш, у каго менш, ну, типу, праходзіш ты ці не, але было правильно цікава, вось, стаўкі, вось тады было правильно, ну, Ну, за гэтым сышлі Ну складана. і вось гэта так можна Ну да. параўнаць. вось. Так, ну тут, в принципе, Нічого тут у другім цікавого. баі Антон Умінскі адразу ж з'яўляецца, вот Антон націснуў Умінскі. на все. Я обалдел. Як яны гэта гуляюць? Як вы гэта гуляеце? Ну, вот респект. Ну, насамрэч, блин, я думал, вот, как круто, я высадился на гульню словы, згуляю хамсу. Ну, не ведаю. Ну, реально не ведаю. Ну, гэта скучняціна. Ну, я не ведаю. Ну, гэта такія, ну, вось, нецікавыя рэаліі, нецікавыя закруты, нецікавыя пытанні. І яшчэ канцэпцыя, вось з аднаго боку ты думаеш, ну, тыпу, тут фіксаваны склад, таму я дакладна згуляю 3 тэмы, тыпу, круто, клас. А пасля, ну, уже не хочацца неяк, па-першае, гуляць усе 3 тэмы. А па-другое, праз тое, што 5 чалавек, ты ўсё роўна вельмі доўга чакаеш, пакуль да цябе дойдзе чарга, это уже не так цікава. Ну, не ведаю. Ну, прайшлі і прайшлі. Чё б хцець? Ну, так давайте по аналітиці, все-таки як-нибудь зробимо. Прайшлі ў верхняй сетцы кветкі, свінні, деревенская проселочная дорога і аматарка. Зноў вылетелі кекерсы, дарэчы, что-то у іх у такіх дысцыплінах не пайшло. Ну, яны 2 з 2 разоў не выйшлі ў фінал. Это так сабе. Ну, яны ўвесь бы акуратна гулялі, асабліва не мінусілі, то іх там пад канец, напэўна, Але яны асабліва і не плюсавалі, здаецца. Тыпу іх, ну, по магчымасці робілі, што атрымлівалася. Там, в Да. прынцыпе, А, ну, усе і- асабліва. вось не было разносілі. 900, і гэтага у іх у выніку было 900. Ну, там А не один вырашала Владислав Сушко на апошняй тэме, Сорока. Сорока, на апошняй тэме взял 1200. нічога. Ну, гэта б і так не вырашала. Ну да, ну короче, яны что-то им не зайшло. Я их цалкам разумею, бо я, здаецца, взял там одно, дай бог, пытанне за всю гэту хамсу. Ну, что-то расчаровал, шчыра кажучы. Вось, давайте поглядим нижний финал. Тут выиграла команда «Тонкая белая линия». Ага, тут что-то... Ну, тут можна бачити, што яны акуратна гулялі, па сутнасці. Вось. Да, яны аккуратно гуляли и Ну, выиграли сюды. литерально по лику, все правильно Ну, зрабілі. Калі мы хотим аднавіць неяк, то так. То есть атрымаецца перад фінальным было 2300 у Manic Pixie Dream. Кекерсы не выйшлі, а у іх было 3400. І насамрэч, вот гэта якраз таки выглядае неяк цікава раскрутка. Таму што тут, да, у Manic Pixie Dream маглі чапануць Ubuntu, але Дзіма Ярощук, неправильно, што выйшаў, зрабіў мінус 800 на капітанскім. І все адно заставаліся шансы, трэба было рабіць. Ну, меншую ставку, так, типу, калі б мы таксама не вельмі вялікую паставілі. Ну, зразумела. Ну, калі б вы б узялі пытанне, то вы б выйшлі б, я так разумею. Так? Потому што 2300, 3600, да. Ну, там было просто складанае пытанне, на жаль. Вось. Таму, да, гэта цікавая раскрутка. Рэспект камандзе аренда тралейбусаў в Твери за то, што зрабілі ставку 431 дзеля лічбы 69. Ну, і кекерсы атрымліваюцца афіцыйна апошняе месца на хамсе. Насамрэч, другі бой таксама не зайшоў.
ніхто асабліва нават і не кнопаў. Я іх разумею, реально. Пры гэтым тонка-белая лінія яны гулялі акуратна, асабліва не кнопалі. Тут Богдан Жукавец некалькімі націсканнямі па сутнасці вывел каманду там наперад. Ну, дарэчы, не толькі. Вось. А в варыянце тралейбусаў дверь таксама практычна не толькі адзін выхад. Вось Анастасія Кудравец на апошнім раўндзе націснула ў плюс 800. И Андрей Данилевич плюс 600, ну, это 10-20-30 по сутности взял, то есть, ну, можно отзначить, да. Но Manic Pixie Dream, в принципе, все штосьці потрошку старались, ну, так само, ну, подался складаны, насамрэч. Вось камса, пакуль што, напэўна, не готовы 10 студэнтаў гуляць вот такія пакеты, трэба рабіць прасцей. Так нет, не трэба такія пакеты рабіць. Ну, яны душныя, яны скучныя. Ну, так это же ёсць чэмпіонат Беларусі, да чаго ты рыхтуешься. В целом, ну, вот, давай, Дима, послухаем, потому что мы тебя зразумелі, ты хейтер. Ты так вот дзеля тебе, просто таких, як ты, Михаил Малкин не хоче писать. Ты калі ён не піша Толькі нудзяціну, яму респект. Але калі ён піша нудзяціну, ну, все, таке мне не будзе падабацца. Да, давай Диму послухаем. Вось, ну як дысцыпліна увогуле нам вельмі зайшло, гэта праўда, як канцэпт даволі цікавы, гэта як такое тыпу але з прыколамі і праўда амаль уся каманда задзейнічана. Вось, і не ведаю, нават тэмы, ну, часам былі прям душня, часам і нармальныя трапляліся. Не ведаю, нам ўсё ж у большасці зайшло, я б сказаў. Добре, ми назвали увогуле редактором, можете не оцінитися по редакторах, наприклад? Я абсолютно на усіх темах, на любым редакторі сидел ось так. Ну, я реально просто, вось мы на одним бої сидели Шла невидимка, что ли? разом с Дианой, ага, да. Ну, все, вот и спалился. Нет, мы сидели сзади, Саракаш, помнишь? И я сидел вот так, и она сидела так само. Так. Ну, мы что-то вообще офигели. Я не буду глядеть в очи наперед до конца выпуска. Когда не проходит. Ну, меня пакет Хамса абсолютно не здивил. Я разумею, пишу Юлия Лунёва. Это нормальные пытания, просто не проблема с номиналами, десятка складания за 50-ку в большинстве тем. Такое, ну, не зразумело просто як гуляць, асабліва на Хамсе, ты не такой лайтовый, там 2000 можешь поднять і скончыць тым часам гульню. Дарэчы, нас так практычна атрымалася дарослай. Плюс, ну, Зміцер Сахараў, я яго не люблю заўсёды, ну, как бы, ён таксама просто звычайныя свае тэмы прадаставіў. Вось Круглоў вось якраз такі здзівіл. Я толькі один раз у закрытым раунде трапіў на яго тэму, нічога не ўзял, але кайфануў тэму. Яна была даволі цікавая насамрэч, з большого, што я слухаў. Ну, мне падалося гэта цікава. Гэта другі момант, калі я адчуў радасць да гульні, вот пасля Трафілава, што вось, оказывается, можна рабіць добра, таму Круглова якраз такі я бы і адзначыў. То есть два утра не здзівілі, трэці здзівіл, парадаваў. Это круто. Я да гэтага Круглова гуляў штодзекалі. Нормально, не слаба, але вось нават сваяшныя тэмы нават трошку больш спадабаліся. Таму я бы хацеў бы яшчэ пабачыць. Вот, зразумею, як можна зрабіць цікавей Хамсу. Каб вось гэты весь раунд са стаўкай меў сэнс, трэба, каб усе 4 каманды былі плюс-мінус у дасягнення адна да адной, таму трэба рабіць лёгкія пакеты. Так, ну, насамрэч, той, што вы гулялі фінал, я так разумею, это дарослы паўфінал, там пытанне было такое, таксама не бралі. Вось чвэрцьфінал, там якраз таки было пытанне развадзящее. То есть там, па сутнасці, трэба зразумець логіку, там выбраць з двух версій, і ты там выбіраеш штосьці вот адно з двух, па сутнасці. Там ёсць падказка, вось ты павінен яе зразумець і абраць. Таму там якраз таки працавала, але чамусьці студэнтаў гэта пытанне таксама ніхто не ўзял. Ну, што ж, надо трэніравацца, як кажуць. Вось. Ну, давайте аналітыку да фінала. Вось казарныя казарькі выйгралі.
Я так разумею, што яны даволі ўпэўнена выйгралі, таму што там быў двухкратны адрыў. Ну, не прям Да, двукратны, але был вялікі. двухкратный, я так разумею, тому что 3800 у свиней, и, коли правильно подлічыць, там 7300 как раз таки. То есть прям Ну да. 7, так, еще не пускать, 3800, а тут 3800 это меньше будет. Это будет 7600. Тут явно не будет 7600. 7, нет, так кто-то, по-моему, все, тут 7, блин, сейчас блин, складно назвать 7, да, короче, 7300 тут, да. 7300, а тут 3800, ну і не зразумела, чому свині туди вирішили не робити таку Потому что они захотели хорошую застаться хотя б з срэбраным медалём. Ну, гэта не падыход, трэба Ой. заўсёды змагацца за першае месца. Памятаюць толькі першае месца, другое, трэцяе нікому не цікава. Всё, тут как бы Не, менталітэт пераможцаў у свіні як бізнес адсутнічае. Ну, насамрэч, в нашым сезоне студэнцкім, мне падаецца, усім толькі цікава другое, трэцяе месца. Ну, за гэта першае не праблема, уже ніхто гэта не не- праблема, ніхто тады і не выйграе казанак казырков. Вось. А, Ну, астатнія добра, што засталіся ў плюсе. Пры гэтым у кветак было б больш перспектыў нават на другое месца, калі б Владзіслаў Сарок не ўзял бы мінус 1600. О, так тут яшчэ насамрэч цікава, што ж ты не распавядаеш, што Александра Дымова, яна вывела ў апошні раунд аматарку Конечно. абстэнту. Ну, дакладней, яна ледь не пахавала, зрабіўшы Конечно. мінус 1600. Конечно. Карацей, у вас І была трэба ситуація 0, Да, і трэба было штосьці націскаць. Яна Націснула. забіла мінус 1600, яна націснула 2000. Да. І аматарка абсентаў згуляла фінальны раунд. Ура. Добра, гэта ўсё адно чацвёртае месца, але добра. Вось. А вось у персанальным раунде якраз такі кветкі сябе даволі моцна Ну там было, там Уладзь адказаў правильно, але не змог успомніць раллю так, як яна называецца. Я так бачу, плюс-мінус всё. поровна нават былі са свіннямі, то есть трошку адставанне было ў кветак, і трэба было пажадана штосьці зрабіць, але, на жаль, кветкі. Ну ён нажаў, але успомніў не дакладна так, як трэба было, недастаткова. А от цікава, калі б кветкі мелі б столькі, сколькі свінні як бізнес, яны б ставілі конечно. all-in? Нет, конечно. Яны і тут не паставілі ўлын. Ладно, я думаю, што ў такой Яны сітуацыі бы і свінні былі нейкі іншую ставку вы Бачиш, прыдумалі. яны і тут маглі атрымаць срэбра, калі б паставілі вялікую стаўку. Бо іх было роўна 2000, і гэтага хапала. Ну ладно, сапраўды, атрымліваецца... Бо ніхто не хоча быць чацвёртым. Ну да, нейкі рандомны мы былі ставачкі гатовы. трошку. Нейкі Да не рандомны, якраз такі нецікавыя, душныя стаўкі, каб выйграць Так не, дакладна, тут, типа, каб застацца пры Гэта і сваіх. ёсць рандомныя ставкі на якраз такі. Чаму? Это нуль рандомна. Ну яны не падразлічваюць. Ну там ёсць умоўны рэндж, і яны ставяць проста рандомны рэндж. Не, Па сутнасці тут вылічана спецыяльна так, каб ты застаўся пры сваіх. Каб цябе не дагналі. Вось іх засталося роўна 801. Калі б мы ўзялі, калі б мы паставілі all-in на 400. У них было 1900, а у свиней было типа 3800, по-моему, как раз таки, не? Да, 3800, а у них 1199 плюс Да. 801. Это у нас 2000, а 2000. Яны маглі паставіць all-in, абысці свіней. Але усе яны згулялі так, каб застацца пры сваіх медалях. Блин, неправда. Ну да, Ну, поставили максимум, как проблема гульні, калі ніхто не пайшоў all-in. Да, это душнота. Хотя кожны мог пайсці all-in. Да, так это значит, дрэнна что-то придумано, калі ніхто не ідзе, ну, калі ніхто не карыстаецца Ну просто механікай. хто вінаваты, што Якая цікавая. все команды синхронно засали. Так гэта То есть, типа, у двух команд был шанс зрабіць брут. Вот взять просто и разнести. Паўсюль так было. Взять просто фінальнае пытанне і... Так, конечно, але ніхто так не робіць. Ну, типу, Так шмат хто так робіць. Ніхто Ну, так мы не так робіць. рабілі, напрыклад. правачах якое? Мы не взяли. Ну, ідзі нахуй. А вы Ну, былі ў фінале? Ну, затое... Не, мы не были у финале. А вы былі ў полуфінале? Ну, там, вообще-то, вот финал ЧРБ Хамсы даволі цікавы атрымаўся. Якраз таки менавіта на ставочках все вырашылася, і там якраз таки был классный подразлік. Выйграла команда Нейрімацца з -1. Потому что там усе былі вельмі блізка. Па-першае, яны выйгралі з Так тут так само все А близко. по-другое, яны былі... Нет, яны... Вось якраз такі яны ў той зоне, дзе яны могуць гуляць так, каб іх не дасягнулі усе, хто ніжэй, і яны, типу,
Карацей, шанец казарные цягнуць казарькі выйграюць сезон, по прашчыні больш ніхто не хоча выйграваць сезон. Все, можна сканчваць. Нікому больш гэта не здалося. Типа, ўжо все ім все аддалі, ніхто нават не спрабуе. Да. Нават калі ёсць магчымасць. Ну что, давайте до 4-го. Мгм. Мы прыгадаем спачатку, што студэнт Канстанцін Машчук стаў чэмпіёнам Беларусі па хамсе у складзе каманды Нью Рэанімацыя. Вось. І пяройдзем да 4-го тура. Тур Александра Рудэнкі. Што можаце сказаць? Ну, почнёмся, ребят. Ну, это 4-й тур, это 4-й тур. Да, подойди ближе сюда, я вот там тебя не шую. Не, тут ж нічого. Это 4-й тур, все. А, да, сорі. Ну, Ну, да. Да, все правильно. А, сорі. окей. Ну, рандом, ну, типу, звичайний тур. Ну, реально. Ну, не усі. Ні, ну, ладно, тут пару цікавих історій було. Типу, були цікаві історії, були дивні історії, які невідомо як брати. Як оцениш питання 52? Я його не зрозумів, і отказ не зрозумів, і не слухав, тому що Ну, дарма, мені говоришь. було лень. Одно из моих любимых. Ну, я так на рандоме тебя спитал, но вот в этом было А, одно из ніфіга любимых. себе, блін, прошпіл. Ніфіга себе, блін, прошпіл питання. Как твоя проблема, ты не можешь нормально проанализовать, потому что ты просто не читаешь и не слушаешь. Ну, я не слухав питання, конечно. Я же гуляю так. Я сам же там это, под связем. Так, Дима, а ты расскажи, вот як у вас по турам? Вот, давай, вот, можете что-то... Вот команда Manic Pixie Dream 5. Ну, не выбитно, но и не дрэнна докладно. В принципе, для вас вообще, вот вы такая команда, пачынаючых першакурснікаў, для вас любой вынік на любым туре, это все добро уже. Это на самом деле все. У вас любые туры, это направо набирание опыта. Ось. Это для кожной там команды першого и другого курса. Ось. Ну вот тебе, як вот Саша Руденко, может, ты что-то запомнил такое? Ну, нормально, кшталт. Але, не ведаю, мне вось адзінае падабаецца, не падабаецца, то, што, типу, ну, быў бы напісаны тур па-руску, і, типу, нічога б не змянілася. Я тебя Ну, зразумеў. прям зусім нічога. Ну, в принципе, так, я гэта пагаджуся. Гэта, в принципе, праблема ўсяго, што дзе калі на турніры, да, што вот першы тур прыходзіць такі, робіць самы такі складаны тур, робіць самы беларускі тур, дзесьці, можа, нават і зашмат ужо, а потым астатнія, ну, максімум так падміргваюць адзін разочак, вот так вот трошачку. То есть, типа, дзесьці вот побач, штосьці там недалёка ад Беларусі. Ну, і вось гэты тур, так, сапраўды, я штосьці абсалютна нічога беларускага не знайшоў. Недалеко от Беларуси. Да. Ну, атрымалася занадта далёка ад Беларусі, в основном пра Амерыку, але пры гэтым я не хачу далучацца да тых, хто пісаў каментары пад водгукамі пра туру Рудэнкі, бо, на мой погляд, ну, все ведаюць, што Саша Руденко любіць Тейлор Свифт. Сейчас з'яўляецца пытанне пра яе. Гэта не спойлер пра тур. Абсалютна. Але яго нельга за гэта лаяць, бо для взяцця пытанняў Сашы Руденкі не трэба ведаць Тейлор Свифт, не трэба ведаць песні. Гэта не тое ж самае, што было там 80-х, 90-х, калі па цытатах Высоцкага гуляліся пытанні. Гэта абсалютна іншае. І калі памяняць вот просто вот нейкія імёны у пытаннях Рудэнкі, замяніць там на Тейлор Свифт, замяніць на адна спявачка, ці нават на Владзімір Высоцкі, нічога не памяняецца ў гэтым. Гэта все адно застанецца тое ж самае пытанне. Ён просто для факталогіі гэта дадае. І, ну, на мой погляд, не мае абсалютна ніякай розніцы. Пра што ты пытаешься, бо вы прыйшлі гуляць пытанне. І калі я разумею, калі б патрабаваліся б нейкія веды там жыцця там Тейлор Свифт, яшчэ штосьці, гэта было б мела б сэнс гараць. А так, ну, гэта звычайнае пытанне, ты яго гуляй, таму я абсалютна не падзяляю вось гэтай вось заўвагі. Так, тур дастаткова добры. Я насамрэч ведаю, што пайду на постаналітыку, я нават адзначаў у сябе ў блакноце, што там што спадабалася, што не спадабалася, але я, на жаль, яго забыл. Ну, наколькі я памятаю, збольшага у меня было пра тур Рудэнкі, ну, плюс-мінус як пра Высакова. Окей, дзесьці нават цікава.
Вот здесь я что я думаю, что вот два тури, вот яны прям два пытання ў туры Рудэнкі яны прям гіперлайк. Астатнія гэта не дрэнна. Гэта не павінна выклікаць нейкую там прыдот ці яшчэ штосьці. Для мяне гэта адзін з самых крэпкіх тураў якраз такі на турніры. Про Тейлор Свифт я згодны, але тут прэтэнзія не да гэтага, а пра тое, што ўсе пытанні пра Амерыку. Так, Я не маю нічого супраць Давайте мы Амерыкі. дойдем до тура Але- Гулецкого и дойдем до тура Аніскавіча, і ви зразумееце, што тое ж самае можна сказаць і пра іх. Ні, І тут тое ж самае можна трэба- сказаць пра палову ўсіх тураў Тут трэба сезону. веданне англійскіх літар. Я не ведаю. Ну, типу. Ну, і гэта, ну, для мяне гэта реально Ну вот было, тут ты не ведаеш. ну, незручненько. Ну, реально. Ну, тое ж самае было якраз такі, у Баранькою Добрянскай таксама веданне літар. Так, ну, літар і англійскіх літар гэта рознае. І там і англійскіх літар збольшага все трэба. Там нават і не толькі англійскіх літар, там, каб не спаліць, бразільскіх літар, і там венгерскіх літар, там і шведскіх літар, Так, разумееш? рымскіх Але калі у літар. тебе тут, ну, з 15 пытанняў 13 про англійскія літары, ну, сорі. Ну, тут не все Ну, гэта не далёка. США. Хорошо, ну где тут вот гульня ў літары? Хорошо, вось тут гульня ў Тут літары. гульня ў літары. Э, Тут гульня ў літары, але не ў... Хорошо, вось тут гульня ў літары, англійскія літары. Ну, гэта не гульня ў англійскія літары. Ну не. Ну, нет. Вось тут про Америку тут? опять. Опять про Ну, Америку. Ну, не про Просто Америку. актуально. Опять про Актуальные Америку. реалии. То гэта база на самом деле. Опять про Америку. Ну, Тут все, где еще ж- всё ну, про а тут что Америку. про Америку? Тут все про Америку. Тут треба ведать, тут треба думать по-англійську, розумієш? Я Да так тут не не треба вмію. думати по-англійську, тут звичайно логічне питання, просто от заміни любі, вот тут вот, ну вот Зина, блин, вот, допустим, вот співачку Зіни назови, нічого не поміняється. Окей, тут да, але шмат у яких Типа. питаннях, ось тут про Америку. Это не про не, Америку. Треба думать про Ты навіть не Америку. ведаешь, что это не про Ось, Америку. гляди. Сейчас, Ну, почекай. Ось тут, Ось, что Леша прочитал не. трек, який доказывает, что это не про Америку. ось, это про Америку. То есть треба літерально, Да. тут слово англійський. Дайте базу. Ось, Коли ось що там? веду. Ну, Коли что там, типа, як буде я по-английски. Ну, типа. да, и это не так просто. Это, ну, вот не для всех. Ну, реально, мне было складно гулять тур Руденко, я реально буду думать про то, как Короче, это полная лухта на кон того, что про Америку. Ну, давайте про выніки. Про выніку знову выиграли студэнцкі залік деревенская сельская пасялочная дорога, але, по-моему, 8 на гэтым туры для, ну, калі яны спаборнічаюць з дарослымі, гэта недобра. Гэта у асноўным паднабіралі 12, ну, топы набирали 12, остатние поменьше, там типа 10, 9, там, то есть 11. Ну і на гэтым туры вот штосьці ўжо пачалі падаць у дарослым заліку казырныя казыркі, і вось, напэўна, магчыма, яшчэ на пачатку дня гульнявога яны марылі за тое, каб пабадацца за там дарослыя медалькі, а такое ж нас, ну, здараецца, што вот бывае, хочацца зачапіцца, пабадацца. На жаль, на туры Руденко, напэўна, яны ўжо пазабылі пра гэта, там ужо з'явіўся атрыў. І насамрэч астатнія туры яны таксама неяк не так бадзёра сталі гуляць. Скажем так, калі прыбраць першы дзень, то яны бы, атрымліваецца, выйгралі бы з атрывам 1. То есть без першага дня вось гэты атрыв в 11 ачкоў ператвараецца ў 1. І атрымліваюць казаны казакі, проста згулялі другі дзень як звычайная студэнцкая каманда. То есть, тренироваться. ну, Слабовато? ну, тильт, я не веду, хотя сдавалось, Тильт. в Хамсу выиграли, все нормально, Ну, треба це проходить. А вось тут, вот, ну, няма вось гэтай вот розніцы, якую яна звычайна паказвае, што вось яна чамусь не праявілася ў другі дзень. Ну, я ведаю чаму, да, потому что в целом пытанні сталі складаней, і вот тут мы можем адкрыць тое, што ну, по 5. За 5 уже пошли ДЛ-ка, это ну, не четверочки, и
Ну, может, яны таксама не любяць Амерыку. Потому что я могу сказать, что все другие, ну, все, по сути, все туры другого дня, ну, плюс-минус все однолькавыя. Заходний свет, и ну, в этом плане и белорусского света ну, каля нулёвы. Так, ну, на ваш сказать таблицу. Можете нейкую іншую каманду вот, можна адзначваць. Собственно, ну вот казакі набіраюць 8, і гэта на ўзроўні студэнтаў все яшчэ добра, але астатні там 6, 5, 7, і ўжо не так далёка. Можна яшчэ разок адзначыць каманду Бунту в НТУ. Там 7. І тут ужо такі адбыўся міні-камбэк насамрэч. Тонкай белай лініі. Вось. Ну, а астатнія просто ішлі ў аднолькавым тэмпе. Да, респектос. Все, далей. Так, мы пераходзім да постаналітыкі 5-го тура. Тур Артёма Гулецкага. Можна сказаць, неадназначны. Не таму, што я так лічу, а таму, што так лічуць каментатары ў канале Люты Фэст. Вось што вы думаеце пра гэты тур? Ён зламаў вашыя чаканні ці адпавядаў ім? Я нават не слухаў. Вось, калі я падышоў ну, я на высадцы быў. Ну, і мы бачым результаты нашай каманды, там, да, адразу паляцелі. Вось, я пашоў да іх толькі адно слова мэнскі. Вось, і як назло, я і Віток былі на высадцы на гэтым туры. Мабыць, гэта паўплывала на вынікі нашай каманды, не ведаю. Но я не слухаў, я схадзіў, купіў булку сабе ў Европце. Вось, падышоў. То есть высадзілі на мэнскі тур, да? Ну, а хто веда? Хто веда? Ну, Рулетка. Ну, насамрэч, сапраўды. Ну, я... Ну, окей, давайте зараз хутенька пакет пракіну, што там мэнска. Ну, мабыць, і не мэнс, мабыць, я гэта Ага, прыдумаў. Мы нам не зразумець, што там мэнска. Ага, мэнскі пакет, блин, конечно, да. Пытанне номер 62. Ну, вот это типа мэнская. Сумнеў, да. Ну, это сумненно. А вот это, до речі, тільки женщина можуть підняти. Стопудово. Я не шарю. Ну, Ладно. ну, женщину нет. Хорошо. Просто шинежоношая гнга. Что американская. Да ладно. Чаму вы пачынаеце сур'ёзна аналізаваць рофл, які сказаў Лёха? Ніхто нічога не казаў, што гэта мэнскі тур. Всё, давайте это. Карацей, у меня есть что сказать. Тут починается тур. Здравствуйте, мы из Англии. Ну, так не из Берлина, но Берлин это маленькая Англия. Столица. До речі, я хочу зауважити, що на гэтым турніры редактораў з Берліна было больш, чым редактораў там з Мінска. Цікаве назіранне. Вось так вось. Так вось, наконт гэтага тура я не разумею, чаго яго закідалі прям лайном. У мяне якраз таки на пачатку я вось пісаў, так адзначаў, што типа, ну окей, ну цікава нават, вот тыры-пыры-пыры. А вось пад канец штосьці насамрэч мне самому перастала падабацца. Там было пытанне одно няўдалае пра такія тэхнічныя навукі, скажем так. Там большасць пытанняў пра тэхнічныя навукі, яны насамрэч няўдалыя. Гэта не азначае, што іх не трэба спрабаваць пісаць. Ну, на жаль, вось так атрымліваецца. Там таксама няўдалыя. Было штосьці максимально відавочны адказ, які ты ні за што не напішаш. І апошнія два пытанні, ну вот мы живем не ў ЗША, кажуць. Там просто назву іншай краіны падставце, і я думаю, вы зразумееце, пра што мою гаворку, потому что, ну скажем так, калі одно пытанне яшчэ там окей з гэтых двух, то другое, яно нават дрэнна беларускамоўны, ну, на мой погляд, уставляць такое. І, на жаль, тут таксама я заўважыў, можа, толькі один разок такое вот падмірванне Беларусі і, па сутнасці, ўсё. Наконт мовы, дарэчы, нармальна, як і ў Рудэнкі, дарэчы, нармальная там мова. Вось, дарэчы, у Рудэнкі была моўная памылка адна жорсткая, але яна ніяк не ўплывае на сэнс. Але самае забаўнае, што праз два пытанні ён яе ж выправіў. То есть, так атрымліваецца, быццам бы ён так рэдактаваў там дзесьці на хаду. Вось.
Тут у Гуляцкім я асабліва не заўважыла, акрамя адной, якая на слых ніяк немагчыма знайсці толькі на зачытванне. А так, в цэлым, на пачатку добра, пад канец, неяк пачаліся глупы нейкія, насамрэч рэчы. Вось. Ну і пытанне ад Козырава, быццам бы яны трошку цікавейшым пытанне ад Гуляцкага. Тут яшчэ хтосьці быў. Марына Фінкельштейн. Вот Марына Фінкельштейн яшчэ нейкая ёсць, і я ўпершыню бачу гэта імя. У яе класнае пытанне, насамрэч, мне спадабалася. Знаёмы з Берліна. Вось, давайте па выніках неяк разбярэмся. Ой, тут можно отзначить команду Кветки, якая выиграла дорогу. Это один тур, на якім змаглі абысці дарогу хтосьці. Вось. Я думаю, гэта і забяспечыла ім срэбра ў выніку. Да, усе астатнія згулялі роўна па 6 з прэтэндэнтаў, а аматарка і тонкая белая лінія згулялі па 3. На гэтым туры, да, вось аматарка, яна сябе з медалёў проста выкінула, па сутнасці, бо калі прабраць яго, то гэты вось вынік, то вось срэбра. А так, 4-е месца, бунту. Не, было 5-е месца. Што? Было 5-е месца перад апошнім турам. У каго? У нас. У команды аматарка было нават 5-е месца. Я І кажу... мінус аднаму ад 4-го, 3-го і 2-го. Перш, мне здаецца, гэта не вельмі правда. Не, Па-другое, я кажу про тое, што калі проста гэты тур выкінуць. Вось. Тур Аніскавіча пакінуць, да? І без гэтага тура аматарка была бы срэбранай, а бунту, таксама насамрэч былі бы, можа не ў медалях, але вот зусім блізка. Вот аднаго пытаннячка бы не хапіла, а так атрымліваецца, што 6-е ў заліку. Зато дазволіла там свінні бізнес трошку падняцца, дагнаць і перагнаць тонкую белую лінію. Вось. Зато можна пахваліць аренду тралейбуса в Твері, які взялі столькі ж, колькі тонкая белая лінія і аматарка абсенту. Насамрэч, так. Штосьці, змаглі зачапіцца за нейкія пытанні, якія для іх браліся. Вось. Гэта самы складаны, я так разумею, тур другого гульнявога дня. Не такі складаны, як у Сергея і Максіма. У прынцыпе, гэта сапраўды быў даволі добры тур на пачатку. Потым, на жаль, рэдактар здаў. Все, далей. Так, наступны і заключны для лютага фэста тур напісаў малады рэдактар Алексей Аніскавіч. Чаго вы чакалі, што атрымалі? Ці быў гэта складаны тур, ці лёгкі, проста каб усе адпачнулі ў канцы? Што думаеце? Вось тут я гатовы паставіць 5 ржак з 10. Калі астатнія туры мелі максімум 1-2 ржакі з 10, тыпу гэта, рэальны узровень. Вось тут прям, пахекаць хацелася. Прям, типа... Ось, мне вельмі спадабалася. Тут і про футбол было, вообще, ведаеш, що не одно пытанне з'явілася. Але якое? І мы його не взяли. Але якое? На жаль, самое дрэннае ў гэтым туры. Гэта схожий комплимент уже в этом плане, калі пытанне про футбол, но, на мой погляд, самое дрэннае. Тут реально было крутые пытанні, вообще респект. Пытанне 90, вось самае апошняе, вось там можна было для лютага фэста іншы аўтарскі адказ зрабіць. Тут не доглядзеў. Ён мог бы прям прыгожа завершыць. Зразумела бы все астатняе в залік бы припісаць, мог бы вельмі прыгожа завернуць, насамрэч, на жаль, ніхто Алексея не падказаў. Дима, табе як? Так, были хихейки. Прям хорошие хихейки. Некоторые нам меньше зайшли, але... Так, покажусь на конь 90 пытання, так само про гэта думаў, можна было б нейкі прыкол зрабіць.
ну, які прям бачыцца, але чамусь не быў зроблены. Вось. Ну, я бы адзначыў... Ну, я чакаў, насамрэч, што вот Алексея Ніцкавіча будзе ну, такі джэм. Як была серая синхронный джем, якую он писал, что это будет просто легкий. Его тому и поставили под конец, как все сошли в добром настрое, потом понабрали. На самом же оказалось, что совсем не так. Это было по складанности на уровне там с Сашей и Артемом. Мы, в принципе, это и по выниках бачим, и неяк вот по адчуваннях, ну, трэба адзначыць, што вот Лёшчыны пытанні браць было не браць іх было не так крыўна. Такі сидзіш такім, блин, неправда. Хотя ладно, я падманваю, напэўна, вот пару пытанняў было крыўна не ўзяць, бо ну там былі хібы ў плане таго, што лішнія словы былі, вось тое ж самае пытанне пра футбол, зразумелая звязка, но там я бы прибрал бы просто, калі уже ты хочешь задавать. Ну, без ее сумно было, но просто занадто шмат информации. Там еще с введением была маленькая помылочка. Плюс некоторые пытания, да, справді были просто заблытанные, але в целом это самый, напевно, крепкий пакет, тур усяго турніра, вось на мой погляд. Гэта абсолютно не выбітны, але гэта добры тур, ну, для там студэнцкага турніра, да нават і для дарослага турніра. Плюс тут яшчэ трэба адзначыць, што ёсць пытанні, якія нават немагчыма перакласці на рускую мову. Парочку пытанняў прыйдзецца выкінуць для синхрона. Хаця пры гэтым пытанню пра беларускія рэаліі іх не было. Вось. Ну, однозначно такі пра беларускі. Респектос. Буду за тебя голосовать. Да, Алексей, насамрэч, я думаю, ён тут доказал такое, что он выходит з амплуа вось гэтых вось людзей, якія такія ноўбрэйнеры піша. Тут он показал, что он может довольно добра писать и довольно складаныя пытанні. Ну, это, напэўна, для агульнай масы. Что тут гуляю все максимально ровно. Тут аматор паспрабавала вернуцца ў медалі, але там перад апошнім пытанні выпала зноў з медалём. Ну, аматарка адвоевала сабе... так ты все пераблытала, вы перад апошнім турам былі на 5-м месцы. Да, перад апошнім турам мы былі на 5-м месцы, і там пачалі сваё падыманне ўверх, ну, не поднялись. Не поднялись на 4-е место, ну, то есть за это можно и хвалить себе. Ну, але кикерсы, ну, насамрэч, кикерсы вот взяли бронзу, и, ну, вы не, вам нельга было отжимать у их бронзу, потому что у них там Хамса не пошла, Брэн не пошел, не ведаю, что там по гульню слово. Ну, как бы, люди забрали медали, и довольно неплохие, ЧВК бронзу заслуженно довольно. В принципе, вот 8 команд, при гэтым, я так разумею, что Свини что-то взяли, не помидали. Хамсу взяли, ну, 8 команд, 6 взяли что-то. Все в медалях. Ну, круто провели, все один одного вознагородили. Козырные козырьки забрали золотые. Ну, остальным. Ну, и остальным что-то отсыпали, вот так. Да, ну чё, давайте блог про белорусскую. Так. Ну, спачатку я хачу адзначыць просто рэспект раздасць. Па-першае, дзякую, што правялі трансляцыю. Это заўсёды ніколі не бывае лішнім і заўсёды цікавей на высадцы пачытаць трансляцыю, а не глядзець у таблічку, пастаянна абнаўляючы яе. Потым былі крутыя прызы, і мы нават з камандай абмяркоўвалі, што па выніках найбольш крутыя прызы атрымалі не тыя, хто там не ведаю, выйграў у ЧРБ па Хамсе, а тыя, хто выйграў гульню ў слова, таму што раздалі наборы з беларускімі усялякімі прысмакамі. І потым хацелася яшчэ рэспектнуць мерчу. Так. Нататнік. Асадка. Так, вельмі прыгожа. І плюс там як бы інтэрактыўная гульня, дзе трэба палічыць, колькі малюнкаў тых ці іншых на нататніку, і пры гэтым мы з камандай заўважылі, што ну, не ва ўсіх аднолькавыя нататнікі, там іх 2 віды, толькі ў аўторак.
То бок это прям на падумаць. І да, далей, як Лёха сказаў, можна перайсці, ну, так як у нас беларускамоўны турнір, мы можам узняць пытанне беларускай мовы у «Што, дзе, калі, зараз». Ну, як бы асноўнае, самае базавае, тое, што ва ўсіх пытаюцца, это як вы лічыце, ці павінна, калі беларускамоўны тур, ці павінны быць там абавязкова беларускія рэаліі? Таму што часам бывае такое, што аўтары пішуць беларускамоўны тур проста па сусветных рэаліях, і ў каменты абавязкова нехта прыходзіць і кажа, што не было ў туры нічога беларускага, акрамя мовы. Вось як вы лічыце, это абавязкова павінна быць ці так, факультатыўна? Так мне здаецца, адзін з гэтых людзей, які прыйшоў скардзіцца на тур без беларускіх рэалій, і быў якраз такі Сергей Дубілевіч, ну там на іншым турніры. Не, так па сутнасці тут же дилемма, ну пытанне абсалютна бессэнсоўнае, таму што проста можна замяняць беларускае на там любое іншае, там французскае. Ці трэба там на туры па-французску, там пытацца па-французскі рэалій, ну можа да, можа не. Гэта не мае значэння. Таму само пытанне ў гэтым плане бессэнсоўнае, бо ну да, беларускі тур без беларускіх рэалій можа існаваць. Але чаму так менавіта з'яўляецца? Справа не ў мове, справа ў тым, дзе гэта адбываецца. Бо калі ў мяне ёсць пэўныя пытанні, якія патрабуюць некае веданне беларускага кантэксту, то зразумела, я іх не буду задаваць на чэмпіянаце Азербайджана. Я буду іх задаваць на турніры беларускім. Пры гэтым менавіта на беларускім для ўнутранай аўдыторыі, а не міжнародным. Напрыклад, я б не стал бы задаваць пытанні там на кэпе. Ну, такія пытанні, які патрабуюць паглыблена нейкае веданне там беларускай мовы ці беларускай культуры. Вось, але пры гэтым магу гэта зрабіць на студэнцкім чэмпіянаце Беларусі. Бо я падазраю, што там будуць такія людзі, якія абавязаны гэта ведаць і праведаць іх на студэнцкім чэмпіянаце Беларусі. Мае сэнс. Аналагічна і на лютым фэсце гэта добрае месца, каб задаць такія пытанні. І таму яны і з'яўляюцца на беларускамоўных турах, таму што, ну, а дзе яшчэ? Няма больш месца. ОВЩ не падыце. Чэмпіянат Швейцарыі таксама не падыце. Вось, таму застаецца толькі, ну, вось там 2, 3, 4 турніры, дзе я магу гэта зрабіць. Таму так проста адбываецца. Бо няма асабліва месца для таго, каб паказаць гэтыя пытанні. Вось і ўсё. Ну, так, пагаджуся, сапраўды не хапае нейкіх турніраў ці проста, можа, нейкіх там івентаў, звязаных менавіта з беларускімі рэаліямі, кшталт. Я ўсё ж лічу, што можа быць і па-беларуску, але рэаліі не па-беларуску, але, ну, праўда, адчуваецца нейкі недахоп. Хаця сапраўды можна углыбляць гэтую тэму, неяк больш прасоўваць, і гэта сапраўды важна. Ну, я б вось зрабіў на туры па-беларуску, я б зрабіў 30% там з беларускімі рэаліямі, усе астатнія з сусветнымі рэаліямі. Вось так. Але каб гэта было ў кожным туры стабільна. То бок вось узяць тур Дубілевіча і размазаць яго па ўсім турам было б вообще ідэальна. Тыпу, каб, ну, ты просто разумееш, што ну, кожнае трэцяе пытанне тебе могуць штосьці спрасіць пра беларускую мову. Было б круто, мне здаецца. Не, ну Сергей и Максим, они там вот 10 за 2-3 тура нафигачили, но не за 6. Ну, мне, да. Мне не хватило как раз белорусских реалий на там фесте. Это на вот клипы все были по ну, ладно, клип все прям были по Сергею и Максиму, то там 5. 15 и кожного по 3 так раскинуть. Может быть и нормально было бы так. Маловато. Так, ну я магу сказаць сваё меркаванне. Тут як бы такое дваякая тэма, тому што з аднаго боку, калі вось, напрыклад, узяць чыста другі дзень лютага фэсту, што дзе калі, там практычна не было беларускіх рэалій, і вось калі аўтары пішуць на беларускай мове, не прывязваючыся да беларускіх рэалій, гэта як бы паказвае, што беларуская мова ў што дзе калі такая ж самастойная, як і іншыя, тому што раней, я не ведаю, колькі год таму лічылася, і яшчэ зусім нядаўна такое было, што калі
тур увесь па-руску і там некалькі пытанняў па-беларуску, то гэта значыць это для нечага трэба. Это значыць, што будуць беларускія рэаліі, што гэта нейкі намёк. А насамрэч у ідэальным сусвеце я лічу у нас дзве дзяржаўных мовы і рэдактары могуць проста ў турах міксаваць рускую і беларускую. І вось такія туры там, дзе не сустракаецца беларускіх рэалій, але яны беларускамоўныя, гэта як бы паказвае, што па-беларуску можна пісаць не толькі пра Беларусь. Але з іншага боку, канешне, калі такі тэматычны турнір, нашмат цікавей, калі кожны з рэдактараў дадасць нешта сваё, вось свае любімыя беларускія рэаліі. У тым сэнсе, што зараз быццам бы больш прынята беларуская рэалія это што лічыцца праз тое, што ну як бы у заняпадзе беларуская мова лічыцца часткова, што беларускія рэаліі гэта нейкія пытанні па беларускай літаратуры, агулам па беларускай культуры, там нейкай высокаэлітарнай ці па беларускай гісторыі. Вось гэта лічыцца беларускі рэаліі. А насамрэч было б крута, калі б кожны рэдактар дадаваў свае беларускія рэаліі. Вось, напрыклад, Александр Руденко славуты тым, што любіць як бы поп-артыстак. Ну спытаў бы ён, не ведаю, пашукаў бы беларускую беларускамоўную якую-небудзь поп-спявачку, там Невіку, там яшчэ кагосьці, знайшоў пра яе цікавы факт. Это было бы вось спытаў бы пра бэйбі-бэйбі, напрыклад, Алёна Швец з Челябінска. Алёна Швец вообще не беларуская. Это ты просто са мной шмат стасуешся. Ну карацей. Ну вось, а калі б Алексей Дискавіч, напрыклад, ну спытаў бы нешта пра Лагойск, там типа у нас в Лагойске там нешта здарылася, ну чыста такая побытавая рэалія, но ўсё адно это была бы беларуская рэалія. Это было бы круто, каб кожны рэдактар просто ну удалі для мяне пакет, што дзе калі павінна так выглядаць, што кожны рэдактар паказвае сусвет праз свае вочы гульцам. Ну і вось калі б рэдактары паказалі беларускі сусвет гульцам, было б вообще ідэальна, але і так атрымалася вельмі вельмі добра. І напрыканцы не, яшчэ не ўсё. Я бы хацела персанальна ў Дзімы спытаць. Ён у нас сёння прадстаўляе каманду, якая практычна цалкам, калі не памыляюся, агулам цалкам складаецца з першакурснікаў, і ён сам першакурснік. І вось я хацела ў яго спытаць, як ён лічыць, што трэба, каб яго каманда больш гуляла, не ведаю, там сінхроны, як іх зрабіць больш зручнымі, больш прывабнымі для першакурснікаў, што можа перашкаджае, ёсць якія мінусы ў студцы. Што думаеш? Ну, просто мне здаецца, асноўная прычына, чаму менавіта першакурснікі ну не так актыўна гуляюць. Мне здаецца, гэта перыяд адаптацыі, таму што зноў жа новы рэжым, гэта з новымі людзямі знаёміцца, там зноў жа і ва ўніверсітэце існуе шмат магчымасцяў напрамкаў, якія таксама упускаць не варта. Таму не ведаю, я лічу гэта нармальна, калі на першым курсе больш зрабіць увагу менавіта на вучобе адаптацыі, а не на гульні. І проста там стасавацца з іншымі, ўсё такое, кшталт адчуць студэнцкі вайб, каб можа быць там больш шанаваць менавіта ШДКшную суполку там у параўнанні. Не ведаю, каб як прывабліваць. Ну можа больш медыаактыўнасці. Гэта мне здаецца праўда даволі крута рабіць нейкія такія усеагульныя нейкія штукі, каб больш даведвацца пра іншыя каманды. Таму што праўда ты быццам гуляеш студку і зусім новыя людзі, нікога не ведаеш, і падобныя відосікі, як там вось з аматаркай было, вось это міла, прикольна, цікава. Працягвайце. А як табе залік Ю-20? Ці звяртае ваша каманда больш увагі на турніры, дзе ёсць залік Ю-20? Не. Мы правда дзеля вайбу гуляем. Я думаю, да. Дзіма, дзякуй вялікі за адказ. Я веру, што ваша каманда будзе гуляць у студцы яшчэ
6 гадоў ці колькі вам засталося, я ў гэта веру, спадзяюся. Да, як толькі Егору там праз год споўніцца 30, мы абавязкова вядзём залік Ю-30. Jeszcze nie 30. Я с запасом беру. А то я в первый сезон, ну так, не войду особливо. Не токсичная атмосфера, новый эйджизм, залишається... Не токсичная толькі ў дачыненні ўсіх, акрамя Егора. Ну вось. Коли вам сповнится 24, вас одразу выкинуть на помойку. Я хочу нагадаць... Всё, fuck off. Я хочу нагадаць, што вось Дзіма адзначыў, што яму спадабаўся выпуск з аматаркай. Я вельмі веру, што мы рэалізуем, ёсць парачку задумак яшчэ з іншымі камандамі да СШРБ, але калі вы зараз гэта глядзіце, і вы студэнцкая каманда ці школьная, якая гуляе студку, якая хоча нечым заняцца на камеру, з якім з інфагрупы, ну там да, што заўгодна, ну типа нейкае ваше хобі, там не ведаю, згуляць у покер, у більярд, што заўгодна, давайте газ, пішыце, калі ласка, у каменты, у асабісты. Так, ну што такое? Да спасибо, я уже договорила. Ну, карацей. І наша заключная частка традыцыйная. Мы зараз жорстка прааналізуем, як турнір Люты Фест паўплываў на наше абмеркаванне па такіх пытаннях, як што ці нехта зможа выйграць каманду казырды і казыркі да СШРБ, гэта раз. Па-другое, пад'ём працягваецца каманды, тонкая белая лінія. Ціш. Тонкая белая лінія. Што яны? Будуць зяць на кэпе, будуць зяць на СШРБ, што мы думаем? Ну, пра іншыя каманды таксама можна выказаць меркаванне. Карацей, як гэты турнір змяніў вашае бачанне на тое, што адбудзецца далей? Я новенькі в аналізаванні, я нічога не ведаю, я не сышу за гэтымі сведкамі, хто там перамагае. Я, до речі, зауважив, що от Manic Pixie Dream команда, ось коли перший тур пробрать, так само було. Топ-2? Не, ну поднялись бы прям ось шильненько до тонкой червоной линии. Ну так, мы думаем... Ну, надо обогнали бы на Саврши. Там 7 разница. Нет, так это про то, что, ну, как бы есть команда, вот, Manic Seed. Белая. Не мешай ему. Не перебивай. Да. Я вообще тут на слово это все робил. Строфон его купаешься. Так. Насамрэч, ось для лютага фесту, в принципе, нормальная назва была. Мось. Manic Pixie Dream кто-то там. Так само вот годная команда. Просто 10 некоторые неудалые яшчэ моманты здараюцца, а так потым вот вообще вот выйдуць на один из уровней с аматаркай, со свиньями, ну з усімі, што ёсць, усімі, хто ёсць. Да, ну па сутнасці так, тут есть доминация одной команды, але па сутнасці мы возьмем другі дзень, абсолютно ровно. Ну, то есть там козырные козырьки его изгуляли, не набрали, ну 7-3, 21 по сутности. Другое место 20. У аматорки, ну, не знаю, 15-18, там у Кейкинс, ну, то есть, ну, все ширинка насамрэч, да. То есть хтосьці то можа шапануць, але для гэтага просто патрэбна ідэальную умову па сутнасці. Якія, ну, насамрэч не факт, што будуць. Ніколі не трэба чакаць ідэальную умову. Але затое цікавы сезон. Зараз тутка насамрэч яна як чэмпіянат Італіі па футболе. Вось для тых, хто шарыць, ну, там яго вельмі цікава глядзець, там все вельмі шчыльна, ніхто не ведае, хто выйграе, ты ніколі там 10 каманд прэтэндуюць на чэмпіёнства, але пры гэтым італьянскія каманды вось прыйшлі ў лігу чэмпіёнаў і в 1/8 выйшлі только Аталанта. 6-я ці 7-я каманда па сутнасці на дадзены момант в Італіі. А все топчыкі слецелі, прыйшлі ад немоцных каманд, там Будеглімт нарвежскі, які грае там на Северном полюсе, практически на полночном, за полярным уклоном, да, и Галатасарай. Галатасарай. Ну, там только Шимхен нормально гуляет, остатнее. Ну, это Турция. Ну, конечно. Не, ну, на самом ладно, и Леройсон это еще нормально завозить. Сейчас... Ну, да, уже. Ну, за Шимхен можно.
Да, так, Дима. Тонкая белая линия. Вывези. Цепане топ-4. Малик Пикси Ну, можно, правда. Потенциал. Кого я выкинуть? З тих, хто стоїть Выбирай за любого. їх. Вот кто тебе больше всего не Ось давай так. Давай так. Ладно. Хто буде у топ-3? Нас ЧРБ. Ось твої продукти. Мгм. Ну, окей. Деревенская, сельская, проселочная дорога, а.к.а. Мгм. Козырные козырьки. Мгм. Ну, я веру подъем аматорки. А, Купленное шоу Ну, просто. мы не да. верим. Нет, мы верим. Нет. Блин, сегодня как бизнес, кажется. Все, я не могу Чтоб выбирать. так ладно было купить. Мне все подобаются. Ну, то- Но нет, Все- подобається все- то все- все, а виграє хто? Подобається усі, знову перестрілка 10 команд за третє місце. Да, так и будет. Это Це нормально. Все промоут. Хто буде у топ-3? Топ-3. Ну, вообще непредсказальный сезон. Ну, ось давай, я ще, ну, дві команди А назову. у минулого сезоне кто был вообще в топ-3? Ми, Яни і І Кікерс. А, Киев, стресс. Да, Кікерс третій. Ну, у них уже есть бронза, так что нафиг. Ты Так що і буде ще? Золото? справедливо, справедливо. Да не, ну тут складно на самом деле аналитику, я ж кажу, вельми такие сезон шильные. Что за угодно может быть. Тем больше навіть не пам'ятаю, хто пише. То есть я навіть так приблизно не могу. Червы пишет Кураев. Почти все. Ну, кроме топ Червяки. А Они может, пишут Червяку снег, такого. нет? Да, А, полову так само. пишу. Полову. С такой пакетом. Да. Блин, ну, до речі, да, коли ось на оранжеву просто две заявки подать, там, дальше будет. Ну, ладно. Ну, ладно, я просто на рандомі скажу аматорка, і нехай буде свинья. Ну, після Казаржа. Просто. Ну, просто, ну, как шоу было докладно куплено, ось, і, ну, свиней, а я не пам'ятаю, ці ёсць у їх медалі у что цікаві. Третье место. Да. Блин, Иногда Кикерсов выиграл. Блин, ну, значит, все, вот ёсць, что-то обмярковывать. Вось, ну, значит, вам нема дзе считается лишнее. Давай сейчас тут зараз такая, что... Ну, тады зышу, да, зышу. Кікерсы яшчэ сваё атрымаюць. Самые помидоры. Ой, отсылка. Да. Оп. Так, ну хацелася б напрыканцы адзначыць, што пакуль мы здымалі, выйшла інтэрв'ю да Кэпа з тонкай белай лініяй ці ну, тонка-чырвонай лініяй і да, і ў каментах там ёсць, напрыклад, пытанне, хто пабедзіць у драцы Джон Дрозд ці Владзіслав Валагец. Пасля гэтага інтэрв'ю, магчыма, у каманды тонкая белая лінія будзе біф з Егорам за тое, што ён іх абзываў увесь гэты час. А покажите мне фотку Владислава Волынца, потому что он реально боксер там. Не, фотку Волынца. На тебя подобный. Але мы спадзяемся, што такого не будзе, таму што мы за мір. Все, давайте развітвацца пакуль. А колькі вага і рост Волынца? Што не так, што? Я еще не сказал. Ну конечно, сорян. Я хочу сказать, что тонкая белая линия не вывезена с ЖРБ и провалится. И будет 6-й командой. И... Так, Владислав Владислав Валагец. Ой. Тише, вдвоем-то мы его с долей, братан. Вырубай тиканьку. Лёха, скажи, что думаешь напоследок.